you're sure the quartz is safe inside the Zeppelin? Don't worry. No one can even approach the Zeppelin without the captain's approval. All right. It's just... You know how the captain is. I always triple-check everything. Let's see if that triple checking is enough to keep me from stealing this quartz. Так, ось зараз я тут. Гэта самае. З учорашняга палічыў, што ўсё ў парадку і не патрэбна правяраць гук, ну што ж я там такога назмяняў, так? Вось давай, ладно, я просто звычайна правяраю прям гук кожны раз, а тут я вырашыў не правяраць, таму што у меня апошняе ўжо некалькі тыдняў ніякіх праблем не было. Ну, один раз была. Так, ну хоць гук яшчэ не знізіўся, добра. Трэба пераправяраць просто кожны раз, а я, блин, час ад часу вось так вось. Один раз не праверыў і вось і канкрэтна ў гэты раз і здарылася. З вами не павітаўся, я павітаўся, толькі я не ведаў, што я з выключаным мікрафонам павітаўся. Вось. Мы далей, давайте я зноў подводочку под стрым-то, я яе ў пачатку раблю, а зараз яна вылетела нахрен просто. Вось, мы далей гуляем у Стыкса, працягваем далей гісторыю. Гісторыя пабудавана такім чынам, што мы, па сутнасці, адзіная матывацыя Стыкса гэта збіраць як мага больш кварца, і сюжэт як бы рухаецца не той, каб хутка, я скажу, прям нават амаль не рухаецца. За даволі такой нармальны кавалак місіі мы атрымалі, па сутнасці, адну кат-сцэну, якая трошкі развівае сусвет, і там 2-3 дыялогі. Вось, так што, у прынцыпе, даволі мала, я скажу, малавата сюжэта мне. Пры гэтым, ну, сусвет да гульнявога, да геймплею прэтэнзій няма, ён ўсё яшчэ такі жа круты, як і быў у іншых частках, у папярэдніх, і ўсё прыемна, канешне. Вось, але па сюжэце я вам скажу толькі, што мы атрымалі сабе грэплінг-хук, дзякуючы якому мы можам рабіць вось такое. Кайфы, так? О, там можна яшчэ нешта сабраць. Ось, бачыце? І, па сутнасці, гэта проста развівае нам вертыкальнасць нашага геймплея, мы можам рабіць розныя рэчы і прыемненька пабегаць за Стыкса. Оп. І так быў хуткі гобліна, зараз мега хуткі проста. Мяне ўчора рэзка тузанулі, дзе мы швэндаемся. Мы зараз на тэрыторыі оркаў, але агулам я скажу, што мы было, калі ты не прапусціла кат-сцэну з Рен, то ты атрымала ўвесь сюжэт, які ёсць. Зараз наша мэта, гэта па сутнасці мы збіраем розныя рэліквіі оркаў і у асноўным кварц. Асноўны квест гэта кварц, дадатковыя квесты гэта тыпу сабраць руны оркаў, напрыклад. Вось такое. То бок па сутнасці сюжэт за ўвесь папярэдні стрым сюжэтна мы прям не прасунуліся, можна сказаць. Вось, Рен прызнала у нас орка. Так, вось, дарэчы, хацеў пераглядзець, але не зрабіў гэтага. Яна кінула літаральна адну фразу, але яна важная у сусветабудове. Яна называла, што мы адзін з іх, ну, тыпу, мы гоблін, адзін з такіх, як яна, з яе народу, тыпу, one of my kin. Па-мойму, так. Вітаю, церткі. Я не ведаю, мне такое адчуванне, што павітаўся ўжо, але павітаюся яшчэ раз лепей. Я скажу, што позняя раніца гэта... Так, зараз. Because we're better than them, that's all. Why? You feel sorry for them? Forget I said anything. I'm going back to work. Добра. Так, у нас ёсць компас, працуе, компас нам адрамантавалі. Вось там ён знаходзіцца ўнізе. Толькі ўніз я не пролезу. Карабель падаецца па канструкцыі падобны на наш. Калі не адзін у адзін увогуле.
Давайте паспрабуем скарыстацца хукам вось сюды. Может быть, яшчэ што-небудзь пабачым. Просто мне падаецца, на ніжнія палубы можна вось там унізе і скокнуць просто па насу корабля. Є што-небудзь карыснае, не? Не, няма. Ну... Можа быць, гэта дрэнная ідэя, але зараз паглядзім. Оу-оу. Магчыма, дрэнная ідэя. О, там веровачкі ёсць. Хаця... Навошта яны мне, правильно? Я просто спадзяваўся знайсці нейкі падыход знізу. А у цябе расклад не плануе змяняцца? Ты тады казаў, што мо не назаўсёды будзе. Я не ведаю. Пакуль не, ну гэта зразумела, я зараз працую з такім кліентам і гэта можа, ну я не ведаю, колькі гэта працягнецца. Тыпу, можа заўтра у мяне будзе іншы кліент, і я буду над іншым працаваць. Так што, ну, гэта я разумею, што гэта часова, не назаўсёды, ну тыпу, я магу тэарэтычна змяніць працу і гэта таксама зменіцца. Так. Так, ладно. Я не бачу. Мне падаецца, наадварот зараз упасца. Я не змагу зараз вярнуцца. Так, гэта не вырашаецца. Толькі вось так вырашаецца. О, там дырыжабль затанула літаральна пад намі. Блин, карацей, ладно, трэба шукаць іншы. Прыйдзецца звычайнымі метадамі карацей пранікаць унутр. Там можа быць акенца дзе-небудзь, канешне, яшчэ адчыненае. Можа яны забылі штосьці адчыніць. Ой, закрыць, наадварот. А! Так. Неблага. Ёсць акенка? Не бачу акенка. Так, ён у гэтай частцы, так? Там ахоўніка бачу. Why do we keep attacking the orcs? They never hit us first. Because we're better than them, that's all. Why? You feel Дыалог, я його вже третій раз слухаю. По типу, один чел питає другого, навошта ми атакуємо орків? Яны ніколі нас не атакавалі першымі. Ну, типу, яны не атакуюць нас першымі, навошта мы працягваем на іх нападаць? Адказ іншага чела. Таму што мы лепей за іх. Ён такі, так, понятно, зразумела. Вы танкі. Я удала приземліўся прям у твар яму. Ось, таму што мы лепей за іх. Ён такі, ладно, забудь, што я сказаў хоць што-небудзь. Я знайшоў праход, які шукаў. Вось гэты, мелкі, ідэальная штука. О, дакладна, канструкцыя такая ж, як у нашага карабля. На жаль, я канструкцыю нашага карабля не вельмі ведаю. Так, а ёсць тут што-небудзь яшчэ? В сэнсе, хто-небудзь можа яшчэ? Так, добра. Бурштана наробім? Можа спатрэбіцца зараз. Толькі не кажыце мне, што зараз знізу хтосьці прыйдзе, не? Не, гэта прайшоў міма.
Оп, пробралися. Так, гэты ходзіць тут працуе, яго можна паскрасці рэчаў. Але ахоўнік гэты падаходзіць ужо. Так. Заціснуўся ў кут, ніхто нас не заўважыць тут. Оп, все добра. А гульня мусіць быць такая ціхай? О, блін. Просто музычкі няма. Няхай усё, мы спаліліся. What's this? Damn! A goblin! Get it! Давайте. Я уже ведаю, где мне идти. Так. Мне подается, с гульней нормально, не? Просто она такая же была учора. Может быть, просто она сама по себе тихая. Ну, типу, я бачу, что она подскокивая у скоки, и она довольно голосная. О! Як файно меня заховала. Подобается. Блін, він літерально тут підходить. Can't believe the orcs really have no gold. Yeah, what are we supposed to loot? The furniture? Яны разлаваныя, што ў оркаў няма чаго скрасці. Типу, што мы павінны іх абіраць? Што мы іх павінны забраць? Мэблю? Так, тут нікога не бачу. Давайте схаваемся тут. Я змогу чатку прачытаць. Нагадваю, у мяне самая высокая складанасць захавацца я амаль ніколі не магу. Мой самы ўдалы момант, калі я магу чатку чытаць, гэта насамрэч у хованках розных. Так, о, як я ўдала ў чат паглядзеў. Тут мне лыжачка патрэбна. Дзякую, я буду вельмі ўдзячны. Дзякую вялікі. О, дзякую вялікі. Так, люблю, каб гук у стэлсах быў моцны, таму што ў галаве гучнасць карэлюецца ў з імавернасцю быць заўважаным. У мяне як бы нармальны гук. Я просто для вас зніжаю, каб гэта самае, ну, супадала, скажем так. Каб мяне не перабівала, таму што, ну, гульні часта бываюць, там я ў менюшку зайду, яна будзе перабіваць. Ну, типу, музыка просто будзе граць, я не змагу музыку перакрычаць. Вось, я крыху дадаў 2 дэцыбелы. Але там літаральна ціхенькі эмбіент. Такія дудкі, там вось гэта ўсё там. Яна для мяне не тое, каб галосная. А вось ахоўнікаў чуйна ў 2 разы галасней за эмбіент мясцовы. Давайте я яшчэ... Ладно, давайте я яшчэ для стыкса спецыяльна яшчэ 1 дэцыбел, і я думаю, нормально. Стыкс таксама чат чытае. Ну! Ён зараз заняты. Каб у мяне на экране быў чат, ён бы яго дакладна чытаў. Я бы яго паставіў туды. Дарэчы, я ўжо некалькі стрымоў, я думаю, вы не заўважылі, але я некалькі стрымоў пакрысе змяншаю спіс лідараў, памер спіса. Каб ён займаў, па-першае, менш месца, літаркі таксама менш становяцца. What was that? Так. Пойдзе праверыць, так? Пойдзе праверыць, няхай правярае. Maybe I'm just seeing things. Оп, Here's the shard I've been looking for. як я ўдала. Too bad it's locked away. Wonder where the key is. Угу, знайсці ключ. Ну ладно. Я пакрысе яго змяншаю, таму я спадзяюся, вам нармальна. Ну, калі што, кажыце. Мы ўсё ж заб'ем іх, а я не буду забіваць. Калі ёсць магчымасць не забіваць, я не забіваю. Типу, у матывацыі стыкса адсутнічае нейкая ненавісць да іх. Ну, типу, самому стыксу пофіг. Attacking the orcs. They never hit us first. Because we're better than them, that's all. Why?
You feel sorry for them? Forget I said anything. А, треба спуститися назад і там пошукати ще. Ладно. Ну, гэта будзе наш скарот, карацей, назад. Вось праз трубу. А прикинь, лор Стикса ў тым, што ён стрыміць рабаванне ў хованках гутарыць з чатам. Неблагі варыянт, мне падабаецца. Наш кварц, так. Яны схавалі наш кварц. Гэта наш кварц. Насамрэч не. Ні халеры. Так, а дзе яно можа быць? Падказкі. Мне патрэбна знайсці, як мне адчыніць куфар. Хоць нейкія падказанькі бы. О, кніжачка. Давайте Let's пачытаем. see. Come to the captain's quarters. I may have found a buyer for that quartz. Now that's the kind of invitation I like. Should I bring a casserole? Добра. Ключ знаходзіцца у гэтых самых. У пакоі капітану. Я думаю, ён зверху павінен быць. Калі я ў гульнях гладжу рэзаніну, арэгана сварыцца, а тут сама прапануе. Нешта не тое. Арэгана патлумач. За двойственны падыход. Хоп, хоп. Незаўважна. Незаўважна. Let's see. О, я бачу руну скрозь гэты самы. Скрозь сцяну. Побачыў руну скрозь сцяну. Угу. Наглядзеўся. Зноў паўтарем зараз. Я жадаю пролезці праз вакно. Я люблю лазаць праз вокна. Так, яны тут двое стаяць. Оп. Let's approach this differently. Оп. Акенка. Перад тым, як мы аглядзім гэтае The месца. rune that Оп, Ren руна. wanted me to find. They know about it. Добра, у нас ёсць новая руна. Мне цікава, ці павінен я яе неяк усталёўваць сабе. Зараз давайте паглядзім. Таму што руны гэта новая механіка, але яны не тое, каб вялікая розніца. То бок яны дадаюць яшчэ штосьці. Вось у мяне ёсць слаты. Так, адна з іх дазваляе падсвечваць руны нават скрозь сцены. І калі мы другая руна, гэта калі мы збіраем штосьці, мы атрымліваем больш лута. Ну, я пакіну пакуль для пошука рун. Давайте падглядаць. Яны павінны хутка сюды прыйсці. Гэта два чэла. Яны збіраюцца прадаць гэты кварц. І я якраз такі спрабую падглядзець, даведацца, можа быць, як мне яго сабе атрымаць. The quartz has been loaded and secured downstairs in its cage, Captain. Good. I'll keep one of the keys to it on me. Make sure the other one is still in the cockpit. Yes, Captain. So I'll Добра. need one of those keys to reach Два ключы. Адзін на капітане, другі ў кабіне. Мне падаецца, мне ў кабіну будзе прасцей пранікнуць. Блін, трэба было ў акне за вакном застацца. Оп. Добра. Давайте ў кабіну. У кабіне будзе незаўважна. Вось яна там у цэнтры. Стикс, що ти робиш? Оп. А капітан зараз у кабіну пойде, так? Чому Ренна?
Ну, реально, він зараз у кабіну просто пойде, і все. Ну, реально, And так. don't forget, you're protecting this key with your very life. The quartz is worth more than you. Yes, Captain. Так. Два ахоўніка, капітан. Блін, я калі б я трошки паспеў хутчэй за капітанам, то я бы просто капітана скраў. Easy for the captain to say I should guard the key to the quartz with my life. It's never his life that's on the line. Добра. Акенце яшчэ з іншага боку адчынена. І ў цэнтры яшчэ штосьці ёсць. Добра, добра. Тады мы... Як яны ходзяць? Можа, ўсё ж таки іх усіх забіць? Шо вы такі крыважэрныя? Я маленькі гоблін, шо вы ад мяне жадаеце? Там рыцары ў поўных латах. Шо вы ад мяне пажадаеце, а? Стыкс сапраўды па характару бы хутчэй плюне ў віно, чым зарэжа. Ну, ён спакойна і зарэжа, яму-то так трохі пофіг. Але ён даволі меркантильны. Оу! What was shit? Халера. Яго падыход просты. Тыпу, калі яны стаяць паміж мною і тое, што я жадаю атрымаць, то я раблю ўсё, што заўгодна. То бок ён спакойна можа быць і забойцам. Ну, яму без розніцы. Давайте зараз трошкі хутчэй проста быць. Я магу трапіць туды жа за больш кароткі час. У тую ж самую кропку, так. Оп. Оп. Вось так я зраблю. І глядзіце. Капітан... Так, вось так, зачэпімся. Вось. Як толькі капітан тут будзе праходзіць, я просто скраду яго ключ. Вось увесь план. А, за ім чел ходзіць прям? Блін, тады ў мяне праблема. Я падумаў, што я спакойненька скраду. Ён за ім пойдзе? Не, ён за ім не пойдзе. Добра, добра, глядзіце. Оп. Усё. Мінус. Мінус ключ. Yes, Captain. Здороу, вітаю, Вервей Геймінг, вітаночки. Easy for the captain to say I should guard the key to the quartz with my life. It's never his life. Не Граблін Хук, а Гоблін Хук, мне падабаецца гэта. У нас Гоблін Хук есть. Крутая штука. Адзінае, вось я скажу, маё меркаванне, такія штукі, калі вы дадаеце ў стэлсы, вельмі складана, трэба вельмі вакол іх геймплей будаваць, таму што павольненькі, незаўважненькі стыкс раптоўна пераўтвараецца ў машыну проста для перасоўвання па мясцовасці. То бок вы не можете дадаць такую штуку ў першую частку стыкса, і яна ўжо абсалютна не працуе. Ну, імба абсалютная становіцца. Так, я зараз трошки не паспеў па чатцы. Вось бы зараз выпіць Greenfield Natural Tisane Lavand and Lavanda Tisane Tea, можа быць. Natural Tea, Lavanda and Verbena. Мне падаецца, там Tisane трошки нешта не тое. Так, добра, нагнаў, падаецца, чатик. Все нормально. У вінішка плюнуць, намаляваць галоўнага інквізітара ў непрыстойнай сітуацыі. Галоўны інквізітар ведае нашае імя. Я ж не ведаю яго, так? Гэты лысенькі інквізітар злосны, мы ж не знаёмы з ім. Я спадзяюся. Таму што для мяне ён выглядае як незнаёмы. Так, дарэчы, мы ж забралі ўсё, так? Скарот 97 метраў, вось там знаходзіцца, гэта наша кропка цепелінаў. А, я ж кварц тут не сабраў. Не-не-не, я тут не скончыў, ні халеры. Панапрыдумваў вам. Thank you, Captain. Just doing my job. Оп. Полезли вниз. Праз увесь корабель. Thank you, soldier. Your efficiency has been duly noted. Just doing Stitch my will job. take you far away from the evil Ратуем кварц. So much destruction.
What is it that drives the humans so sticks? Beats me. They got a pretty good deal, all things considered. But I never met a human who was content with their lot in life. Я тады не ведаю, што такое Тізан. Я ніколі не сустракаў, мне проста можа ніколі не сустракалася. Тады маўчу. Лухту нясу. Мне калега прынесла марозіва са смакам драніка. То гэта ж крутата. І гэта я скардзіўся на чалавека, я ўчора ад чалавека пачуў, што яго марозіва са смакам трускавкового карацей, блин, я слово вылетело з галавы. Пончика, карацей. Смак трускавкового пончика. Я ж не трускавка, блин, як яна? Мне з галавы вылетае. Польскую пачаў вучыць, халера. Ну, кайфуе. Кайфуе. Дранікове морозиво. О, там нейкі прадметы ляжаць на лодцы. Далёка. А важнае пытанне зараз. А дранік там з мукой альбо без мукі? Да. Так, добра, з гэтым кварцам мы скончылі. Яшчэ адзін унізе. Ёсць. Там унізе і скарот там далёка. Добра, пойдзем у ту напрамку, а там паглядзім. Уляцелі. Пайшлі ўніз. Google піша, што Тізан любы напой зроблены шляхам заварвання раслін. Ага. Травяная гарбата ці фітагарбата. Зразумеў. Новая штука для мяне. Я падумаў, што гэта там павінна быць ці. Ну, з-за таго, што яно яшчэ кірыліцай было напісана, вы бачце. Што я пераблытаў за гэтага. О. Не-не-не, ты нічога не бачыў. Ты падалося. Падалося. Чапіцеся. А як я так не зачапіўся за вяроўку гэтую? Во. Зараз то якая праблема была. Дагэтуль. Так. Нам патрэбна ўніз, улева. Але мне, я так разумею, мне з гэтай пляцоўкі прям вельмі неяк перабрацца патрэбна. А як? Оп, зачапіўся, вы глядзіце. Просто майстэрства. Смак хутчэй смажанай цыбулі. Добра. Зразумеў. Это про дранікавае морозиво. Добра. Низ. Давайте-ка. Где там яшчэ раз? Я не азначыў сабе. Оп, вось там. А скарот далей. Можа, мне і не варта ўвогуле спрабаваць скарот атрымаць сабе. Просто бессэнсоўна амаль. Блин, а як бы так? Куды б мне так? Слово прыйшло з французскай мовы тізан, а яго карані ідуць да грэчаскага піцан, што азначала ячменны адвар. Зразумеў. Кожны дзень штосьці новае даведваюся. Цудоўна жа. Ну, блин, лётаем, кабзда просто. Оп. That's what I call. Are you done with the inventory of the cargo going to the wall? What's keeping you? Nothing. We're just fixing up the last details. Then hurry up. The bosses are waiting, and I don't want your mistakes costing you, all right? Let's Так. see. Яны падрыхтоўваюць груз да... А, я вось якраз таки на кропцы
Гэта адзіныя два чалавекі, якія ахоўваюць гэтую лакацыю. Зразумеў. Добра. Як бы мне так ад іх пазбавіцца адначасова? Я магу стрэльнуць з арбалета? Мне патрэбна пазбавіцца ад двух ахоўнікаў. Пры гэтым паблізу яшчэ даволі шмат іншых. То бок я не магу проста так углосную іх забіваць. Мне патрэбны нейкі больш мяккі падыход. Рэальна, гэта вось толькі ад гэтых двух чалоў патрэбна пазбавіцца. Як бы мне так ад іх пазбавіцца-то? Што калі... Блін, ну я не ведаю. Арбалетом просто. Два стрела і ўсё, і пазбавіліся. Одно цело мы просто расплавим, іншае схаваем. Ёсць. І ёсць кропка перахода. Цудоўна. О, як... А куды яна ідзе? Ну-ка. Мне просто цікаво. Гэта, я так разумею, на наступны раз па сюжэце, бо гэта нейкая лухта. Альбо гэта тэрыторыя оркаў, не? Ага, тут я ніяк не прабяруся, мне патрэбны палёты, каб далей на гэту тэрыторыю забрацца, і гэта хутчэй за ўсё землі оркаў. Зразумеў. Ладно, ідзем адсюль. Вельмі прыгожа, вельмі цікава, мы туды не ідзем. Так, там ахун... Блін, дзе я? Яны груз падрыхтавалі нейкі. Блін, я нават... Не ведаю. Мне патрэбна яшчэ адна руна. У мяне на гэтай лакацыі з оркамі, калі я не блытаю зараз, мне засталася яшчэ адна руна, якая належыць оркам. Правильно? Вось, ува ўмацаваннях ёсць рэгалія гэтых самых племені Рен. Трэба будзе знайсці. Карацей, распачаў кампанію Total War Empire за Прусію. Ужо занята. Круто. Я такой Crusader Kings рабіў. На стріме. Так, блин. А что мне робить-то? Так, там ахоўнікі. Ёсць хоць нейкі спосаб падабрацца бліжэй туды. Рывок неяк зрабіць. Я бачу балісты і бачу... ну вось там кварцы, дарэчы, знаходзіцца. Дзесьці ва ўмацаваннях гэтых фортыфікацыях знаходзіцца яшчэ інсігнія племені оркаў, якую я павінен здабыць. Можа быць, нават руна, трэба пераправерыць. Nothing's escaping me. Good. We'll soon have dealt with all those who refuse to submit to the Empire. Добра, яны падаўляюць любых оркі, нават і блізка падысці да гэтых фортыфікацый не могуць, а балісты на узмацнёныя кварцам гэта нешта проста нейкая імба.
там ёсць хреньку, якую можна скрасці. І мы гэта што зробім? Скрадзем. You okay? Not too much trouble working in this heat. It's not the heat, it's the humidity. You can't breathe in this jungle. Yeah, tell me about it. Can't wait to be done here so we can go. Нашим кварцам, вибачаюся. Так, наш кварц. Так. Яны карыстаюцца нашим кварцам, каб страляць па орках. Давайте. Яно зноў канструкцыя? Не, пачакайце, яно там ніжэй. Так. А як ніжэй спусціцца яшчэ? Так. А, вось і шлях ніжэй. А я яго шукаў. Did I tell you about my time in Damocles' army? About my exploits during his campaigns? Yeah, and I still don't believe you. So, Those Sean happened is decades locked ago. inside the So lift. what? I'm very well preserved. I'll have to raise the cage up to reach it. Looks like that lever here might start the whole Just ask a mechanism. couple of I questions. should Гэта try. ліфты, які павінны наадварот падняць кварт. Звычайна мы яго спускалі, там яго дзесьці высока трымалі. Зараз наадварот яго патрэбна будзе спусціць. Так, давайте-ка поробім сабе стрэлы. Оп, зрабілі 2 стрэлы. Рычаг, дарэчы, блин, рычаг знаходзіцца ў месцы, дзе могуць заўважыць, што я скокнуў уніз. Я забыла, на якім рухавіку стыкс. А мне падаецца іх унутраны. Хаця, не, пачакайце-ка, гэты, па-мойму, якраз такі Unreal Engine. Папярэднія, першы, па-мойму, увогуле на сваім рухавіку нейкім. Другі не памятаю, па-мойму, ужо нейкі іншы. Unreal Engine 5, ну вось. Something there? What was? Опс, не атрымалася. Давайте, забівайце. А хто мяне заўважыў? Велічэзны чэл, альбо мелкі? Я нешта не зразумеў. Альбо ён так мала часу дае, каб соскокнуць уніз. А, вось той можа быць. Вось той, які глядзіць літаральна ў праход. Я тады, можа быць, просто скакаць буду улева. Ну, вось адтуль, адкуль я зараз буду скакаць назад. Блин, не доскочыў, кароткія лапкі. Давайте, бейте. Выглядае не вельмі заезджана. Як і праблема з любымі рухавікамі, гэта як бы наяўнасць свайго асабістага стыля, так? Я ўжо такую думку прагаворваў. Unreal Engine не абмяжоўвае знешні выгляд. На Unreal Engine можна зрабіць як заўгодна, ну, тыпу, як пажадаеце. Просто гэта будзе патрабаваць дадатковых намаганняў. Так. Ой, блин, як лону стварыў. У меня не тая раскладка была здольнасцяў. Тыкса её стыль. Так. А, гэта ўсё былі... Гэта ўвесь час быў Unreal Engine. Мне нешта падавалася, што яны сваю нейкую штуку распрацоўку выкарыстоўвалі. Вось, карацей, рухавікі не абмяжоўваюць, як будзе выглядаць. Ну, трохі абмяжоўваюць, але вось такія агульныя тыпу Unity і Unreal Engine не вельмі яны абмяжоўваюць. Просто розніца ў тым, што калі ты не ведаеш, як ты будзеш рабіць, і ты вось робіш, пакуль робіцца, а большасць, ну, распрацовак так і робіцца, ты не ведаеш, як атрымаецца ў цябе. Вось. То... так. Ты ж не пойдзеш сюды на мяне? Блин, ён дакрануўся да мяне. Халера. Уже позна. Просто патрэбна з Unreal Engine, калі ты не ведаеш, як яна будзе выглядаць у канцы, у цябе хутчэй за ўсё будзе дэфолтна выглядаць.
Вось. Калі ты ведаеш, як у цябе, ну, які стыль ты жадаеш у канцы зрабіць, то праблем у цябе не будзе. Вось і ўсё. Як бы яно прыкладна так і працуе. Няўжо я не здольны заскочыць на бок? Я думаю, я зараз зноў паспрабую, я жадаю проста саскочыць. Вось, усё нормально, не, атрымалася. Ліфт падняўся наверх. Зараз яны супакояцца, і я спадзяюся, што адбудзецца аўтозахаванне. Таму што аўтозахаванне адбываецца... Вось, адбылося. Цудоўна. Аўтозахаванне адбываецца толькі тады, калі я ў бяспецы, ніхто не трывожыцца ўвогуле. У Стыкса ёсць стыль. Стык стылёвы. І каманда як бы ведае, што жадае... Літаральна, вось Стыкс гэта проста тое, што жадае, тое, што падабаецца стваральнікам. Дайце-ка. Яны робяць тое, што ім падабаецца, і гэта заўважна. Нягледзячы на тое, што гэтая гульня танная, што яна мае праблемы тэхнічныя, што яна мае багі, што яна мае крывыя анімацыі, не ідэальна там прадуманыя кожную дэтальку. Тое за ўсё, да ўсяго таго, да чаго дакапваецца гэты самы, можна дакапацца, так? Зараз. I don't know, something recognizable, so people know that I'm the legendary orc killer. You? Orc killer? Shut up. I'm gonna die laughing. Stop dreaming and go back to your patrol. What's Блин. this now? Was that shit? Блін, мяне заўважылі. What the goblin? Я спрабаваў дзесьці падняцца, але атрымалася так сабе. Собака ці то пазяхнуў, ці то рохкнуў. Ну. Зараз дайце-ка момент, пачакайце. Зараз наконт жывёлак, жонцы патрэбна была дапамога. Мы, карацей, у нас скончылася ежа. Ну, у нас у катоў спецдыета, таму што Фрэя у нас з аўтаімункай, але у нас зараз падскончылася мяса, якое, ну, тыпу, не паспелі набыць, і яго проста не было, але адзін дзень можна перабіцца спакойна, дыетку трошки парушыць, і проста, ну, там, прэміум корм, карацей, проста даць. Дыетычны. Вось, і часова, ну, карацей, сёння ім пакормім, але проста з таго, што гэта па-за межамі рутыны, гэта пытанне было, тыпу, а колькі так карміць-то? Оп, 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 Стык, схавайся. Мне ж не даюць нармальна, блін, схавацца дзе-небудзь, дзе я магу чатку пачытаць. Вось. I never saw anything like that at the wall. They look the same to me. Did you ever see one up close? Or are you too scared? I'm not scared. У мяне скончылася падарункавая падпіска на нейкі невядомы мне канал з эмоткамі сабачкаў. Блін, шкада. У катоў скончылася ежа. Не, ўсё нормально. Тэрмінова данатце, карацей, чат. У катоў скончылася ежа, гэта не вучэбная трывога.
Насамрэч, ну, типу, патрэбна набыць, а з-за таго, што нам прыходзіцца натуральнае мяса набываць, і гэта не яно, ну, тое, што падыходзіць фрэе, тое, што мы вызначылі, гэта кролік. Кроліка, блін, не так-то проста набыць. У яе ўвогуле прям прэміум пытанне, каб вы разумелі, яна натуральнага кроліка есть. Яны абодва ядуць, да, проста з-за таго, што прасцей ужо, замест таго, каб замарочвацца там з 2 тыпамі ежы, прасцей абодвух карміць ёй. Так, а гэты масток я магу апусціць, не? Было бы файна мець скарот тут. Мне не тое, каб скароты і патрэбны, так-то калі падумаць. Я стыкс. This stunt is performed by a professional. Так, кварц уже ўнізе. Можем яго паспрабаваць забраць. Так, не, ён не зусім унізе, ён вось тут. А вось гэта пад пытаннем. Тут мне хутчэй за ўсё спатрэбіцца... А, блін, яшчэ і рычаг дёрнуць. Халера. І 2 ахоўніка, так? Так. 3 ахоўніка. Адзін патрулюе яшчэ наверх. What will I do once I'm out of this jungle? Take a new posting? Take a break back at the wall? Maybe I should get out of here alive before making any plans. О-хо-хо-хо-хо-хо. Як мне пашчасціла зараз. Я думаў, усё, каб здаў, ён мне заўважыць. Так. Ён проста літаральна ўжо да ложка ўшоў. І не ўсе часткі трусікаў. Так, так. Ну, то бок, гэта насамрэч, ну, тыпу, даволі нетанна выходзіць. Але гэта тое, што мы ведаем, што працуе, таму што мы столькі ўсяго пераспрабавалі і знайшлі і супакоіліся. Нарэшце мы гэта самае, мы ведаем хоць штосьці, што працуе. Калі грошаў на трусікаў будзе не хапаць, то будзем ужо нешта выкручвацца. Ось, ну, карацей, ядуць яны па-царскі. Прям па-царскі. Ось. Ну і прыходзіцца гатаваць прям. Ну, гатоўка здаравеннай жбаны, карацей, гэтага самага ежа гатуецца. Блін, мне прыйдзецца скакаць уніз, і ў мяне вельмі абмежаваная колькасць бурштына. Я магу, конечно, тут забіць аднаго, там стварыць двіж, але сэнсу ад гэтага не шмат. Блін, ну, магчыма, чат прыйдзецца забіваць. Каб сэканоміць бурштын. Бурштына проста засталося ўсяго 3,5 ячэйкі, і мне няма адкуль яго ўзяць. Так. Я зараз дачакаюся, вось гэта разгарнецца. Оп. Тело схавалі. Зараз заберемся назад наверх. Вось так. І я ураню жирандоль на 2 унізе. Чакаем. А я толькі заўважыла, што мне ноччу павярнулі карову. Трэба будзе падзякаваць потым чалавеку. Ну, яна кайфовая. Муку хаваюць. Мука ім не патрэбна. Так, ачовачку мы, конечно, атрымалі. Першыню забіў рыцара. Не пашчасціла, ну упала, ачапілася. Жирандоль, не вытрымала. Зараз яны ўсе не пашчасціла ім проста. Няма нейкіх гоблінаў. Можете нікога не шукаць. Гэта не забойства. Няшчасны выпадак. Добра. Все, яны падсупакоіліся. Дарэй, божухна, все, слова не ідуць. Так.
Ён наверсе. Hold on much longer. They have days at best. Don't be А so як мені sure. зараз We забратися? messed up the last attack, and we lost sight of several of them. You're too pessimistic. They can't regroup and threaten us with so few of them. They're done for. Так. Я ж ніяк наверх забирався, так? Ось так. І. А, ну і все, ми наверсі. І там є рычаг яшчэ один. Добре, зараз поглядім. Блін, ахоўнік, які глядзіць прыкладна ў напрамку таго, куды я жадаю трапіць. О, я бачу, там можна вылезці знізу. Давайте гэтым скарыстаемся. Оп. Мне так падабаюцца гэтыя ўзроўні. Блін, я вельмі ўдзячны Cyanide Studio. Please, if anyone's listening, let me go home in one piece. Я бы хацеў, канешне, мне трошкі не хапае сюжэта ўжо ў гэтай частцы. Яны рэальна яго неяк, ну, уклаліся грашыма, карацей, у геймплей, трошкі падзабілі ў сюжэт. Гэта шкада. Але ў астатнім усё шукаўна. Мінімагільшчык збянтэжыў, ці з'яўляецца жырандоля настольнай лямпай. Ну, жырандоля жа звычайна гэта вось якраз такі падвешаная штука. Але я не ўпэўнены. Я не спецыяліст. Так, Ціртхе, ты гэта там папрасцей, ты пачала сказ, блин. Памёр дзед Максим і хуй з ім, што? Летась перавяла сабаку на таннейшы корм, бо задужа прэміяльны быў. А з гэтай зімой яшчэ і на версію для старых сабак, каб не адлусцеў, замяніла. Трохі зажурыўся. Ну. Але ж яна на столе. Павешаны на столе. Ды пачалося. Хопіць гуляцца з маёй галавой. Вылезьце з маёй галавы. Выбірайцеся з яе. Висите у их жирандоля на столе. Great. The shard's at my level. Just need to get rid of this barrier. Maybe one. Finally, the shard's within reach. Так. Let's get it. Я зараз. Это челы? Один дайшоў, другі, я чакаю, пакуль ён разгарнецца. Мне падаецца, дарэчы, ён мяне не заўважыць, калі я нават буду... Оп, не, заўважыць. Калі ласка, не заўважце. Оп, ёсць. Say, you've been around for a long time, right? As long as time itself. Right. So you've seen goblins before, I suppose. Creatures were indeed called goblins eons ago. But that's where the similarities to you and your Гобліны існавалі да Стыкса. Існавалі яны. Apologies? For what? I asked you a question, you answered. We're good. Гэта істота... Оп, небачнасць. Хаваемся і працягваем тут сидзець. Let's board the Zeppelin and check out what's next on the map. Я чакаю, пакуль той ахоўнік адгарнецца. Дайце-ка момант. Давай. Ёсць, схаваліся. Наганю чатачку. Вось гэта важна. Зноў жа лорная, як бы кавалкі накідываюцца, але, блин, камон, гэта адна фраза і ўсё. Гэта не нейкая там прям адстэнка там, не ведаю. Оп, уварваўся ў стулы. Оп. Нас запаліць зараз. У любым выпадку запаліць.
не заўважылі. Ну, конкретно мяне не заўважылі. Яны то заўважылі, што там нешта адбываецца, я стол перагарнуў амаль увесь. У нас ёсць бацькі. Не. У сэнсе, што стагоддзі, там, тысячагоддзі назад існавала такая раса, як гоблін. То бок гобліны былі. Гэта не мы арыгінальны гоблін. Але сувязі з намі яны ніяк не падобныя на нас. Караце, мы дзве розныя рэчы абсалютна. Нас па памылцы, можна сказаць, гоблінамі называюць. Мы нават не арыгінальны стык, я згодны. І бацька у нас быў орк-шаман. Да. Ён не толькі шаманам быў, ён быў оркам-шаманам. Калі я не блытаю, блін. Я спадзяюся, я вам зараз, я лор дасканала кажу, і я не блытаю, потому што я рэальна не вельмі дакладна памятаю, хто яго бацька быў. Я памятаю, што там была праблема з шаманам. Шаман неяк завязаны ў гэтай гісторыі. Альбо там быў бацька, альбо бацька і шаман выгналі яго. Ну, тыпу, гэта можа быць як адна істота, так і дзве розныя. Так. Таксама пра бацьку шамана запомніла. Ну вось, нешта такое. Але я зноў жа, я можа паўтараю проста адну і тую ж памылку так даўно, што я проста ў выніку блытаю і вас. Так што гэта таксама магчыма. Так, бурштына трошкі створым і вып'ем адразу. Не хапае у нас. Бурштын у нас рэальна вельмі канчатковы рэсурс. Нам патрэбна больш. Так, што я жадаў? Я жадаў. У нас ёсць кароты ўсе, мы можам выбірацца адсюль. Але я жадаю зрабіць дадатковыя квесты ўжо. Што у нас засталося? Дадатковыя місіі. Руна чыты каля балота. Ва ўмацаваннях ёсць яшчэ рэгалія вось гэтай племені Рен. І чысты бурштын. Пачакайце-ка, не. Памятаеце, я сказаў, што Джараку патрэбны кварц. Я на папярэднім стрыме сказаў, я схлусіў, я памыліўся, неуважліва слухаў. Яму Джараку патрэбны крышталізаваны чысты бурштын. Я думаў, што ён з-за таго, што ён крышталізаваны, я, можа быць, неяк у мяне ў галаве уявіўся кварц, я запомніў. Карацей, вось яна памылачка. Добра, дзесьці тут знаходзіцца крышталізаваны чысты бурштын у доках. Ціртке, я пайшла спаць. Ты літаральна, калі ты прыйшла на стрым і сказала добрай раніцы? Ты прачнулася толькі недавно. Як гэта працуе? Так, гэта і гэта. Цудоўна. Оу, амаль запаліліся. Блин, заўважылі. Я лухту нейкую зрабіў. Давайте, забівайце. Ну, спаць-то ніколі не рана. Але ўсё ж такі. Quartz collected. Let's hit the Zeppelin and see some new sights. I thought there was something. Так. Чекаем. Ласка, не проверяй знизу. Ласка, не проверяй. Иди просто далей. Так, тобі подалося. Дякую. Оп. Я не ведаю, дзе мне шукаць. Я не вельмі упэўнены, што з гэтага докі.
Може бути, ми зараз у доках. Блін, треба буде добратися до скарота нейкага. Шукаємо скарот ближайший. Ось там він наш. Блін, я ввогуле з іншого боку. Я буду обходить это все. А можно неяк наверх? А, вот тут можно наверх забраться. Ось так. Я б у ідеалі ўвогуле на самы-самы верх забраўся бы. Ёсць нейкія зручныя спосабы гэта зрабіць? Так. Time to take a closer look. Блін. Кожны раз, калі я думаю, што я знайшоў... Амаль упаў. Амаль упаў. У парадку. Незаўважна, незаўважна. Мне бы сюды наверх падняцца, і я скарот сабе знайду. Зараз это працоўнік адайдзе, і будзе ўсё ў парадку. Я не спала, выпраўлю рэжым пасля таго, як учора прачнулася ўвечары. Выпраўляю рэжым пасля таго, як прачнулася ўвечары. Не баялася праспаць візіт да лекара. Празявала з адсочвання запасаў лекаў. Трэба было тэрмінова ўпісваць рэцэпт. Ну шкада, шкада. Добра, добра, сіеста. Добра, добра ідэя. Докі... Вось яны, давайте ў докі прыляцім. Пачнем з іх. Мы дакладна не там. А, не, пачакайце-ка, мы якраз такі каля балота. Так? Там якраз такі квест каля балота. Ну ладно, неважна. Давайте ў докі зараз злётаем і ўжо з докаў там паглядзім. Уи. Гэта ў нас докі. Вось гэта лічыцца. А, ну правильно, тут маленькія караблі ёсць. Караблі ёсць? Караблі ёсць. Што канкрэтна я тут шукаю? Так. Ведаеце, што я забыўся? Я забыўся прычапіць. Я не ведаю, як я сёння стрым пачынаў. Я гук не праверыў, я не зачапіў паведамленне, ні халеры я сёння не зрабіў, дайце-ка. Паведамленне гэта кожны патрэбны раз рукамі дадаваць. Крынжаціна. Зараз дайце-ка момант. Гэта пра розыгрыш. Нагадваю, што у нас чакаецца розыгрыш. Розыгрыш ключа па Міо на Міо будзе ў пятніцу. Вось гэта паведамленне, і я зараз яго зачаплю. Вось. Няхай застаецца. Забыўся яго прычапіць. Вы можете зарэгістравацца ўжо. Вам не абавязкова гэта зрабіць, рабіць у пятніцу, то бок вось тыдзень я даў на гэта. І ў пятніцу а 12 па почце мы якраз такі будзем. І будзем якраз такі яго разыгрываць. Так што записывайцеся і магчыма вам пашанцуе. Вось. Рабіць будзе гэта прыкладна так же, як рулетка. 12 гэта трохі прыкладны час. Вось. Але я спадзяюся, я прям роўненька па гадзінніку. Там, можа быць, мы будзем скончваць штосьці. Я не ведаю, во што мы ў пятніцу будзем гуляць, там паглядзім. Вось, я спрабую дакладна ў гэтую ж ў 12:00 пачаць розыгрыш. Так, зараз думала ёй яшчэ адзін блістер. Выдушыла пілюльку, зразумела, што гэта зусім іншыя таблеткі. Блін, нічога дрэннага не будзе з гэтага. Так. Падаецца, стык скрашнуўся. Так, стык скрашнуўся. Ключ разыгрываецца не будзе, а вас разыгралі. Усё, разыгрыш залічан. Не, сапраўды. Дай-ка экспертнае меркаванне на новага стыкса. Гэта
з розніцай ад іншых частак. Гэта больш адкрыты сусвет, гіганцкі сусвет. Даданы здольнасці для перасоўвання па амаль адкрытаму сусвету. Геймплейна не змяніўся аніяк. Стваральнікі ўсе тыя ж маніякі па ўзроўням, то бок іх можна вялікай колькасцю шляхоў праходзіць. У адкрытым сусвеце гэта працуе нават трошкі лепей, але за неабмежаванасці ты, па сутнасці, не маеш амаль ніякіх аніякіх складанасцяў. То бок ты, па сутнасці, неспынная машына для перасоўвання. То бок, вось, дзякуючы вось гэтаму, дзякуючы месцам, якія ёсць, то бок, хоць і шмат варыянтаў, але ты яшчэ больш, не абмежаваны. Адсутнічаюць трывогі, то бок пагроза твайму стэлсу мінімальная проста. Тое, што ты забіваеш кагосьці, ніяк не наказваецца, забівай колькі пажадаеш, па сутнасці. Толькі рэсурсаў, каб у цябе было на ўсё гэта, і трываласці, каб забіваць усіх навокал. Вось, я так не люблю, канешне, гуляць. Так што, вось гэта такое спрэчнае, так. Гэта спрэчнае, гэта можа быць для кагосьці плюсам, усё тое, што я пералічыў, гэта для кагосьці можа быць плюсам, для кагосьці мінусам. Што дакладна мінус, па адчуваннях менш сюжэту. Сюжэту я чакаў нават больш, а яго малавата. Прям я ўжо, колькі мы, 3-й стрым, атрымліваецца, так? І, па сутнасці, развіццё сюжэта гэта Стыкс шукае сабе кварц, таму што ён падсеў на новы наркотык сабе. Вось прыкладна ўсё развіццё сюжэту. Пакрыху нам накідваюць лору. Мы сустрэліся з оркамі, якія размаўляюць, з шаманкай арчихай. І яшчэ пакрыху мы размаўляем з істотай, якая тут ужо тысячагоддзя ў гэтым сусвеце. Можа быць, потым будуць вось гэта павароты, але пакуль нічога. Вось, я не ведаю, сказаў, на Last Train Home адпраўляецца 1000 і на Ale Abbey адпраўляецца 1000. Так што вось яно якое. Добра гэта ці не, я думаю, менш сюжэта шкада, дакладна. Адкрыты сусвет спрэчна, але ок. Тое, што ты супермабільны і не маеш складанасцяў, я гуляю зараз на максімальнай складанасці, калі што, то, не ведаю, як бы мне не тое, каб складана. Так, і у нас мы толькі што даведаліся, напрыклад, такая рэч, гобліны існавалі да Стыкса. Тысячагоддзі таму, карацей, там шмат вякоў назад, гобліны існавалі і да нас. Мы не першыя гобліны тут. Што трошкі шкада, насамрэч. Ім лепей бы развіць гэту ідэю пахутчэй далей, таму што гэта альбо вельмі дрэнна, альбо вельмі цікава. Я яшчэ не вызначыўся для сябе. Так, дзесьці ў доках мне патрэбна знайсці, вось гэта, дарэчы, такая штука, гіганцкая лакацыя, мне дзесьці у гэтым месцы, канкрэтна ў доках, а ў гэтай частцы лакацыі мне патрэбна знайсці, што я шукаю? У доках, так, фортыфікацыі гэта, крышталізаваны бурштын, добра. Можа быць, ён унізе ідзе. Там, дзе я не правяраў, хутчэй за ўсё трэба шукаць. І гэта з іншага боку, я вось тую частку гэтай лакацыі не глядаў. Мы дзесьці праз 5 хвілінак зробім перапынак невялікі, я паснедаю хуценька, і я яшчэ кіну рэкламны перапынак, каб прыролы прыбраць. Так, гэта ўсё, канешне, крута, так, то, што я бачу, але гэта не крышталізаваны бурштын. Няўжо ён вось тут? Так. Можна скарот нейкі. Пожукна. Ахоўнік спіць. Я тут з гэтага боку хадзіў. Так? Так, я тут хадзіў. Але бурштына я тут не бачу. І тут няма. А дзе ён? Там ёсць, канешне, вось трошкі досведа. Яны такі вырашылі падвязаць of Orcs and Men да сюжэта, ці што? Я ўжо шчыра, я так даўно праходзіў of Orcs and Men, і я памятаю, што там у сюжэце не тое, каб прям шмат расказваецца пра сусвет. То бок там толькі канфлікт оркаў і людзей падымаецца, і, такое, агульнымі рысамі сусвет апісваецца.
Вось, я не памятаю, што там гобліны былі. Ну, там гоблін быў, там Стыкс быў, так? І Стыкс расказваў пра тое, што яго там з племені выгналі, што ён быў оркам. Але гэта, па сутнасці, узгадывалася і ў першым Стыксе. Я думаў, што гэта толькі ў Forks and Men ёсць, але не, гэта насамрэч ёсць і ў першым Стыксе, калі я яго перапраходзіў. Для мяне гэта было сюрпрызам. Вось, а вось канкрэтна, што там з гоблінамі, што яны былі раней, і яны былі зусім іншымі ад таго, якім з'яўляецца Стыкс, гэта загадка для мяне. Я пакуль не разумею. Вось, я кажу, там была одна фраза толькі, якая пракідваецца. Мы, па сутнасці, з гэтай, кожны раз, калі мы паглынаем вось гэту новую субстанцыю кварц, мы выходзім на прамы званок з нейкай істотай флакс, як яна, прыпой, я не ведаю, не флакс, а карцей метал такі. Вось, якая з намі размаўляе. І вось яна якраз такі кажа, што існавалі гобліны, але яны зусім цябе адрозніваліся. І ўсё, вось што мы ведаем. Так, да дзе яно можа быць? Добра, ідзем у самы низ тады. Вось туды. Я тут пакрысе вось так спушчуся. Оп. Спрабуем тут пашукаць. Тут склад нейкі. Там ахоўнік. Ды нешта незразумела. Опа, знайшоў, вы глядзіце. Адзін з 3 ёсць. Добра, гэта ён і быў. Ён ніяк, па сутнасці, не вельмі адрозніваецца таго, што мне, ну, ад нікага іншага. Ён проста прадмет. Дзіўна, я гэтага не чакаў. Я чакаў, што будзе нейкая прям такая, типу, о, дадатковы квест, ось туди проникнуть патрэбна. Але не. Так, я хаваюся месца, каб чытаць чатку, бо на максімальнай складанасці захоўвацца самастойна нельга. Ты можаш толькі аўтазахаваннямі карыстацца. Дык тое старчаўшыеся оркі былі, не? Ну, гобліны. Не. Стык жа быў унікальным, таму што ён гэты самы. Ён неяк, я не памятаю дакладна нюанс, вось рэальна я не памятаю. Я памятаю, што гэта неяк з шаманам звязана, што неяк Стыкс зганбіўся, яго прагналі са свайго племені. І Стыкс быў адзіным, па сутнасці, такім у сваім родзе. Няма больш іншых гоблінаў. Вось у гэтым яго была асаблівасць. Ну, па сутнасці, ён адзіны такі орк. Яго альбо праклялі, можа, рэальна з бурштыном неяк звязана, тое, што ён на яго падсеў вельмі моцна, наркаманам стаў. Вось, ну такое. Вось, толькі яны не як клас, а тыпу, проста оркамі. Дык вось, тое, што нам кварц гэта сказаў, ну, флакс, пардон, выбачаюсь. Тое, што нам флакс сказала, гэта істота, тое, што так, гобліны былі, але тысячагоддзі таму, а ты з імі ніяк не звязаны абсалютна. Ты абсалютна іншая істота. Вось. Quartz collected. Let's hit the Zeppelin and see some new sights. Добра, наркаманімся. Я не памятаю дакладна, чым ён зганебіўся. Вось гэта я не запомніў. Блін, мне ж така выбрацца адсюль патрэбна альбо зачапіцца дзе-небудзь. Я змагу вось за той кран зачапіцца, калі пайду як? Я хаця бы за ніжні зачапіцца магу. Вось так. Оп. Вось наконт мабільнасці. То бок, калі ласка, я прям выбраўся з сітуацыі, калі там выбірацца бы і выбірацца, але мне гэта не праблема, я просто бяру да і скачу. Так. Добра, мне падаецца, мы скончылі на тэрыторыі оркаў. Зараз адправімся да сцяны альбо ў руіны Акінаша. Не, Акінаш мы ўжо зрабілі. Добра. Тады мы пойдзем на сцяну і на сцяне будзем рабіць. Я зараз пераправеру. Не, схлусіў. Не, халеры. Мы не забрали ў фортыфікацыях рэгалію з племені оркаў. Это раз. По-другое, мы не забрали руну. Так, мы не забрали одну з рун. Дзе нам бліжэй? Вось сюды, мне падаецца, бліжэй мы пададзем. Як бы так тут спусціцца?
меня уже зачепиться тут нема где. Добра, на своих двоих придется. Амаль запалил. До речі, Гринфілд, Natural, Тізан, Лаванда and Вербена неблагі. Добре, запомнив. Запишу собі у гарбатний нотатничок. Мене нема, мене нема. Мене нема. Не існує, гоблінов не існує. Не існує гоблінов. Тільки орки. Все, сховались. Так, а мы добрались до... Я, по сутнасці, ждаю до кропки хуткага пераносу дайсці, каб зарыентавацца на агульнай мапе, а то я нешта трошки заблукаў. Вось, і на гэтым я перапыначак зраблю. Ёсць. Так, я якраз таки на фортыфікацыях, то бок гэта якраз таки тое месца, якое мне патрэбна. Дзесьці тут у наваколлі ёсць. Что у нас есть у каля фортификации? Так. Регалія племені оркаў. Вось яе патрэбна будзе знайсці. І ўсё. Будем абшукваць гэтую тэрыторыю, тады адразу пасля перапынку я тут вам стану паназіраць за тэрыторыяй мясцовай. Куды-небудзь прыгажосць нейкую показаць. Ладно, давайте вось тут. Будем сядзець. Зараз перапыначак і вярнуся да вас праз 5 хвілінчак. Добра, 5-7 хвілінчак. Зараз буду.
Come on. Я вярнуўся. Пойдзем на моўны крымінал, перакладзем імя Рэна Рэшак. Я паспрабую, але зноў жа вы ведаеце, як это працуе ў мяне. Калі трэба доўга ўзгадваць і слова, то я проста пайду кароткім шляхом. Людская трагедыя пачалася. Не, Людцік, не рабі так. Удумаў. Ён стаў на кухню і паглядваў на халадос, які знаходзіцца праз увесь пакой на іншым баку, і прыцэльваўся ўжо як бы скокнуць на яго. Толькі, каб вы разумелі, там тыпу метра 3. Ну ладно, можа 1,5, но толькі яму патрэбна скокнуць яшчэ на метр у вышыню. Керебрымбор. Ну так. Ну я плюс-мінус запомніў, пакуль што запомніў, яго Джарак клічуць, але я недаўна квест чытаў, толькі за гэтага я памятаю зараз. Халера-то, а дзе у гэтых фартыфікацыях можа быць? Просто варыянтаў-то даволі шмат. Вось там можа быць унізе, напрыклад. Просто што з гэтага лічыцца фартыфікацыямі, а што не? Пачатак узроўня вось там знаходзіцца, так? І гэта лічыцца як асабістая лакацыя. Тады фартыфікацыі гэта вось гэтая, палова атрымліваецца. Я просто не ведаю нават, дзе шукаць-то. Давайте фортыфікацыю ўспрымаць вось як вось гэты форт канкрэтна. Яна ж фортыфікацыя, правильно? Павінна быць форт. Ідзем сюды. Тут няма ні халеры. А чаму, дарэчы, паказваецца, што балісты іх узмацнёныя кварцам, калі кварц стаяў іх забраў? А, вось, дарэчы, там фіолетавенькае нешта, каля балісты. Давайте поглядим. Амаль заўважу.
Так. Зараз крыху бліжэй. Ён не разгарнецца. Добра. For me? You Гэта проста эмблемка. Гэта не тое. Праблема. Ладно. Так, ён пайшоў далей, я пойду вниз. Вось гэту лакацыю тут было прям шмат аховы ў папярэдні раз. Зараз значна менш. Мы можам тут спакойней хадзіць. Ты больш ночы яшчэ, я так разумею, што патрулі таксама змяняюцца. Ну, тут няма змены дня-ночы, гэта трэба зараз, каб блытанін не было. Дзень-ноч тут не змяняюцца. Але калі па сюжэце прасоўваешся, лакацыі абнаўляюцца. Оп. Глядзела шортс з паперёнам, у якога была медычна пацверджаная праблема з вызначэннем адлегласці. Топ-100 нязгрэбных сітуацый. Угу. Я чуў пра такое, так. Ён там далей ходзіць. Тут працаўнікі былі, але нешта зараз цішыня. А дзе? А дзе можа быць інсігнія гэтая? О, там яшчэ ніжэй ёсць. Уф. Так, тут людзі... Але гэта ўжо выглядае як частка докаў, не? Проста рэгалія павінна быць забрана была у Арэшка, у племені Арэшка, а павінна была быць забрана людзьмі. Яна пра гэта казала. Таму я ўяўляю, што дзесьці на тэрыторыі людзей павінна быць, а не там, дзе жукі поўзаюць. Дарэчы, наконт гэтага самага, там было пра спіс нататнічак з гарбаткай. У нас ёсць такі нататнічак. Гэта быў паўжарт. Мы проста не тое, каб суперактыўна ім карыстаемся, але ён такі ёсць у нас. Буду правяраць гэтае месца. Таму што мне падаецца, гэты будынак я ўвогуле скіпнуў. Боже, ён прям у мой бок пайшоў. Мне падаецца, гэты будынак я скіпнуў папярэдні раз, абсалютна не зазіраў яго. У гульнях я часам такі паперён яшчэ і з праблемай кірунку. Ну, я скажу, што з кірункам нармальна так у большасці людзей праблема. Усё ў парадку. Я бы за гэта не пераймаўся. Асабіста ў гульнях. Ну, яны ж пабудаваны неяк, ну, па-свойму. І калі ў жыцці досвед гулень, ён трошки адрозніваецца ад, ну, як гэта, арыентацыя на мясцовасці ў рэальным сусвеце. Вось. Асабіста ў гульнях тыпу Стыкса. Ось. Ну, зноў ж залежыць ад гульні. Некаторыя гульні спрабуюць якраз такі рэальную арыентацыю на мясцовасці перадаць. Няўжо гэта будзе рэгалія, яна не будзе фіолетавай. І мне патрэбна шукаць зусім іншае. То бок мне патрэбна шукаць вось як бурштын гэта, жоўтенькая. Проста тады ў мяне яшчэ шмат месцаў патрэбна праверыць. Можа быць тут. Проста вось тут я не веру ў тое, што будзе што-небудзь. Алера. Потому што гэта падаецца пачатак узроўня, а пачатак узроўня называецца неяк па-іншаму. Не фортыфікацыяй. Там нічога няма. Мне падабаецца вось гэта тое, што кожны будынак, па сутнасці, мае... Гэта не накапіраваныя будынкі, а кожны мае свой плюс-мінус унікальны падыход. Ты глядзіш, і рэальна, ну, бачна праца, карацей. А што, калі рэальна ўнізе ў дрэвах у фортыфікацыі? Што, калі яно рэальна рэгалія гэта ўзесці ўнізе? Таму што там людзі таксама ходзяць, вось гэта, ахоўнікі. Вось як зараз, напрыклад. Я тут хаджу. Вось там унізе можна прайсці. А я там нічога не правяраў. Я нічога не ведаю. Я Джон Сноу.
Гуні ж быццам нават дапамагаюць змагацца з гэтай халерай. Яны як бы дапамагаюць. Я лічу, што дапамагаюць, таму што я, па сутнасці, арыентавацца навучыўся на мясцовасці дзякуючы гуням. Мне дзве гульні, якія мяне прывучылі арыентавацца на мясцовасці. Гэта Morrowind і гэта самае, і DayZ. Супер две карысныя гульні для таго, каб навучыцца ўвогуле не заблукаць. Таму што толькі гэтым вы ў асноўным і займаецеся. Так, добра, тут няма. Мрмяу. Каток на фоне. Да блин. Ды хоть дзе? Так, схаваемся тут. Пакуль ён пройдзе. Людска носіць. Там не супакойваецца кот. Накармілі яго новым кормам. Што табе шукаць, кот? Ты аб'еты, кабзда. Каб вы разумелі, падаецца склад у корма такі ж, як і той, ну, як і мы гатуем, ну, прыкладна, так? Але чамусьці яго патрабуецца там у 3 разы больш, 2 разы больш, ладно, па аб'ёму. Так што каты зараз з'елі, ну, прям падвойную порцыю сваю звычайную. Вось. Ім бы спаць і супакоіцца? Не, яны носяць. Ды што за халера-то? А дзе ён можа быць? Я вось там фіолетовенькое нешта бачу ўнізе. Давайте вниз сходим. Так. Блин, я нешта пропустил там про гарбату. Greenfield Natural Season. А, ось про яго гаворка, так. Як я факт, як я блукала ў Морвінді. Так, так, вось. Типу, тыя, хто кажуць, што ў Морвіндзе нічога складанага і нельга заблукаць, гэтыя людзі просто занадта шмат гулялі ў Морвінд. І просто занадта шмат гулялі ў Морвінд і забыліся пра тое, як ён насамрэч кабзда, які складаны. Там заблукаць супер лёгка. Так, жучок. Оп. Оп. Може заб'єм? Заб'єм. Мінус жучок. А дзе? Мне нават ужо хочацца просто ўзяць, ды, можа быць, блин, я не ведаю. Не, ладно, шукаем самастойна. Не будем, не падаемся на гэта жаданне, таму што я шукаю зараз хреньку, якая невядома дзе знаходзіцца. У невядома якім пакоі. Блин, збег жучок. Я просто ждаю яшчэ і низ праверыць, таму што дакладна ўпэўніцца, што няма. Оп. Таму што я чакаў бы, што гэтая рэгалія будзе якраз такі дзесьці у людзей. Але калі яе няма там, то гэта, канечне, лухта поўная будзе. Я просто згубіў бы час. Ну, вось дадатковы досвед сабе знаходжу. Але гэта ўсё не тое. Так, я навучылася арыентавацца па мапах дзякуючы Морвінду. Вось, так, дарэчы, Морвінд і я кажу DayZ, але DayZ я разумею, што хутчэй за ўсё, я так гляджу і такое чуванне, што не так шмат у мяне гледачоў, які ў DayZ-та гулялі. Вось. Там здаравенны жук наперадзе. Ён жа не ахоўвае ніякай рэгаліі, а? Вось, DayZ просто гэта літаральна там арыентацыя па мапах, па рэальных мапах. У вас, калі вы знойдзеце компас, то вы па компасу арыентуеце. Калі компаса не знойдзеце, у вас ёсць просто мапа,
рэальнай мясцовасці, гіганцкай лакацыі. І ўсё, і шукайце. У вас няма нічога, ніякіх ні NPC, нічога, у вас ёсць толькі мапа. Дзе вы зараз, вы падышлі да пункта нейкага, да не ведаю, там, да паселішча, да вёскі якой. Чытаеце назву вёскі і на мапе шукаеце адпаведную вёску і проста арыентуйцеся па сонцу. Літаральна па сонцу арыентуйцеся. Я памятаю, як мы з сябрамі заблукалі, ашлі па прамой. І рэальна, ведаеце, вось як у мульціках персанажы, карацей, ідуць, і потом прыходзіць на адно і тое ж месца. Мы так рэальна паўтарылі гэта ў DayZ, мы шлі па прамой і прыйшлі літаральна ў тую ж самую кропку, з якой пачалі сваё падарожжа. Мы шлі 2,5 гадзіны. Мы так і не прыйшлі да вёскі, у якую мы збіраліся спачатку. Я не ведаю, як нам гэта ўдалося, там цэлая гісторыя, тыпу, мы ў цемры шлі проста, адзін за адным радком. Божух на. А можна мне... Я ўжо сумняваюся, што я знайду гэтую рэгалію. Я затое знайду ўсе дадатковыя коллектиблсы. Давайте, можа, праз гэты бок. О-о. Упс, добілі. Мне таксама ёсць гарбатны танчык у электронцы. Карыстаюся TPL. Там можна адзначаць асобнае заварванне чаю, дадаваць уражанні, адзнакі, сачыць за запасамі. Плюс ее функцыя садсеткі. Можна дзяліцца заварваннямі. У нас, по-моему, просто у ноушыне дадатнічак зроблены і ўсё. Моравень, дзе нескладана арыентавацца і цяжка заблукаць. Ну, гэта, я кажу, это словы чалавека, які... No more quartz to gather here. Time to hit the skies and see what's Гэта толькі чалавек, які шмат гуляў яго. Толькі так. Тыпу, калі у цябе няма абшырнага досведу арыентацыі на мясцовасці, таго, што табе патрэбна размаўляць з людзьмі, каб даведацца, дзе твой квест знаходзіцца. Вось гэта ўсё. Ты маральна не гатовы да гэтага, і табе, ну, ты чакаеш, што цябе правядуць за ручку, то Моравень гэтага не робіць. І ты можаш вельмі доўга блукаць там. Калі ты спрабуеш знайсці сабе квест. А калі ты знаходзіш месца, якое ты не чакаў знайсці, якое задавальненне атрымліваеш. Кайфовая гульня. Трэба было спытаць у жучка. Я вось спрабую не спаліцца. Так. Пойдем осторожно. Оп. Сказаў я і паскорыўся. Давай. Стыкс. Оп. Яшчэ досвед дадатковы. Я збіраю дадатковы досвед, як проста як цукеркі. А вось рэгалію гэтую арэшка я не знаходжу. Дзе яна? Аддавай. Вось там яшчэ ёсць нейкая хрэнька. Так, тут пытанне яшчэ, як туды трапіць. Вось мы і трапім. Вось і ўся складанасць. Оп. Добра. Реально, я тут усе коллектиблсы збяру. А вось то, што мне па квесту патрэбна, не. Ну, гэта дадатковы квест, гэта не абавязковы, просто што хрэнью нейкай займаюся. Просто апісанне, тыпу, просто ў фортыфікацыях знаходзіцца і ўсё. А што з гэтага з'яўляецца фортыфікацыямі, я нахрен не ўпэўнены. Так, а можна неяк зачапіцца? Оп. Давайте вось тут провалимся просто нахрен. По-лютому. Тут ахоўнік спіць. Нікога няма. Спакойна. Яна ўсё, калі шчыра, выглядае як фортыфікацыя, я так-то вам скажу. Добра. Лесвіца і лесвіца пайшлі наверх. І тут ні халеры няма. Божук, ну я чалавека не заўважыў тут. Ну, падаецца, не патралюю я хоць.
Ой, пачакайце-ка, я там бачу штосьці. Скрозь гэта самае. Скрозь стенку. Фіолетавенькая. Не ведаю, што там, але мы гэта забіраем. Так, у Kingdom Deliverance 2 на харде падобна, асабліва калі ўзяць антыперк сарамлівец. Сарамлівец, а што ён дае? Можа быць, слухайце, шалёныя ідэі ў мяне з'яўляюцца, канешне, мне стыкс не пройдзеная, я тут гэта раскідываюся. Абяцанку рабіць не буду, але з'явілася такая думка. Як вы думаеце, ці будзе цікава назіраць за досведам чалавека, якому мне цікава гэта зрабіць, але я не ведаю нічога, ну, я амаль не ведаю Kingdom Come Deliverance нават першы альбо другі, так, яны абодва ў мяне ёсць, так, я так і да іх не дабіраюся. Вось, яны проста гіганцкія гульні па памерах, але калі гуляць іх на максімальнай складанасці, вы з гэтымі ўсімі перкамі і ускладненнямі, так, і мне цікава не ўскладненне сабе жыцця, а ведаеце, проста каб быў дзіўны нейкі экспірыенс, тыпу такі вельмі рэалістычны. Вельмі сярэднявечна падобны той, што цікава было бы быць ролью гэтага. Вось, ці цікава было бы такое зладзіць. Просто, можа быць, як, не ведаю, як дадатковы стрым. Не, дадатковы стрым дакладна не, я не ведаю, калі гэта ў расклад запіхаць. Просто, мне падаецца, гэта можна было бы, і мне было бы цікава, і вам бы было бы і паглядзець. Потому што я не супраць такога, тыпу, я мала ведаю пра гульню, але рэальна я не ведаю, куды ісці, я не спрабую гэта вырашыць як тэхнічную праблему нейкую. Я просто рэальна чэл у сярэднявеччы заблукаў. Ахоўнікаў няма? Дзіўна. Оп. Гэта ты? Так, гэта руна. Але гэта ж не квест, так? Я атрымаў руну, я атрымаў руну, якая ўвогуле з іншага дадатковага квеста, каб вы разумелі зараз. Абсалютна не звязаная хрень. Сарамлівы Генры не можа пытацца ў NPC, дзе я. І да дзяўчата у лазню толькі памыцца. Окей. Нельга пытаць дарогу. Ну, гэта падаецца занадта складана. Хаця можна, ну, в прынцыпе, можна. Тыпу, чаму не? Чалавек такі можа быць. Мне вельмі складана глядзець стрымы па Kingdom Come Deliverance ці Baldur's Gate 3. Разумею. Не, гэта проста хутчэй разважанне. Я проста такі задумаўся, гэта можа было быць цікава. За дзяўчат крыўдна было. У сэнсе. Тое, што ён у лазню з дзяўчатамі не толькі мыцца ходзіць. Не даскокнуў. Давайте выйдем. Что, реально больше ничего? Добра. Один стрим я вытрымаю. Ну, тут такое. Я просто думаю, за один стрим мы шмат не поспеем. Kingdom Come Deliverance першы, як мінімум, ён прям пачынаецца доўга. Мне за гэта яго... Мне складана вярнуцца ў яго, у першы Kingdom Come Deliverance, за таго, што пачатак у яго зацягнуты. Ён ачмурена працуе, калі ты першы раз праходзіш, але хочацца кнопку скіпнуць проста. Скіпнуць навучанне бойкі, падарожжа там у бліжэйшы горад, вось гэта ўсё там, ну я спойлеры спрабую абысці, вось што там у родной вёсцы адбываецца. Карацей, ну вось гэта ўсё, то бок. Каб ты ўжо быў паўнавартасным і дзесьці працягнуў там з адэкватнага моманту. То бок, таму што ты там новага персонажа стварыў, але вось паўтарэнне гэтай часткі, яно ж, па-моему, абавязковае абсалютна. Так, а хуткае падарожжа адсюль магчыма? Увогуле. Падаецца, вось адтуль магчыма. Знізу. Добра, давайте яшчэ раз глядзім квест. Я нешта прапусціў, так? Я забраў... Так, я літаральна ўжо ў іншай лакацыі, я забраў іншы прадмет.
А вось тое, што мне тое, за чым я прыйшоў да племені Арэшка, там яе рэгаліі, я не знайшоў. Давайте браму гэтую адчынім. А гэта што? Гэта яно. Просто ляжала, я тут праходзіў міма, я не заўважыў і ляжала просто сабе хрень. Там по типу як... Я думаў, гэта маленькі амулетик, а там як выглядала як вопратка. Ну і ладно, зато інжик застанецца з носом ва ўсіх сэнсах. Так, пачакай-ка. Пу-пу-пу-пум. Застаецца з носом. Я ўсё, я зразумеў. Я спачатку не зразумеў, а потым як зразумеў. Так, добра, глядзіце. Мы зрабілі поўнасцю лакацыю оркаў. Ідзем тады да хуткага перасоўвання. Fast travel нам наш патрэбны. І выбіраемся, пералятаем у іншую лакацыю. Ляцім да сцяны. Толькі патрэбна ўніз спусціцца крыху. Вось яна там моя кропка перасоўвання. Оп. Оп. Добренько. І вось тут, я думаю, могу проскачыць, так? Так. Не праблема ўвогуле. Ну вось і файна. Выбіраемся. Пасядзелі ў балотах і хопіць. Так. А что? Что я поднять не могу? Дивно. Ладно. Никакую хрень не могу поднять. Что за хрень, не ведаю. Так, это лухта все. Hey, Sticks. Добра. Я шукаю зараз, может быть, і поразмаўляць, і ў той же момант глядзець карабель на прадмет. Мне падаецца, з часам абнаўляюцца рэсурсы лакацыі. І рэсурсаў час ад часу не хапае, шчыра. Нічога такога. О, у мяне 6 пунктаў досведу. Давайте зараз. Я штосьці хацеў сабе ўкінуць. Вось, можна бачыць ворагаў скрозь сцены. Не той, каб карысна абавязкова, але цікава. Так, рэгенерацыя гэта лухта. Вось гэта я хацеў, так? Не, гэта я не хацеў. Можна сабе яшчэ одну здольнасць. О, кантроль розуму. Во. Кантроль розуму. Што можна зрабіць? Кантраляваць, хадзіць за іх, хутчэй за ўсё, так? Мы становімся небачнымі, калі кантролюем розум кагосьці. За адсутнасць кошту, просто небачная ў гэты момант. Так, можна прымусіць ворага скокнуць альбо ўпасць, калі стаяць каля дзюркі. І тэлепартацыя да цэлі дазваляе тэлепартавацца да ворага, што адмяняе гэтую здольнасць. То бок, ну, па сутнасці, скокнуць на ворага. Давайте возьмем гэты кантроль розуму, каб скінуць. Это весело, мне падаецца. Шмат здольнасцяў для клона. Гэта, канешне, файна, але я не ведаю. Бачыць ворагаў скрозь сцены. Давайте гэта забяром. І ўсё, і нармальна, гэта амаль усе нашыя забрал. Давайте яшчэ кідаць клона можна.
Вось, буду кидаць клонаў, якімі я не карыстаюся. Калі што пераразмяркуем. Куды Ганна падзела таго мужика, які скраў наш кварц, гэтага гісторыя нам не расказвае. То бок, па сутнасці, яны закрыліся там. І ўсё, мы больш не ведаем. Яны проста там разам закрыліся. Можа, Ганна ад нас сысці вырашыла? Дарэчы, ні з кім паразмаўляць нельга, так? Оп. Я ўжо бурштын увесь у нас. Поўны запас. Давайте вып'ем. Оп. Заберем. Табе все равно не потрібно. Tell me, how are things going with our newest arrival? Well enough, from what I hear. I stay clear of her as much as I can. That's pretty thoughtful of you. I have my moments. Добре. У яе не тое, каб ідэальныя справы, падаецца, за рэшкам ідуць. Нічого. Добре. Вось і паразмаўлялі. Шмат размоў, прям гіганцкая колькасць дыялогаў у гульні. Рэальна адчуваецца, што трошкі... Мне падаецца, прям... Я разумею, што ў іх бюджэт уж сышоў на ўзроўні вось гэтыя ўсе, і здольнасці, і іншае. Але вось прям не хапае мне нейкай вось гэтай тактыльнасці размоў Стыкса, таму што Стыкс не затыкаўся папярэдняя частка. Ён вельмі любіў паразмаўляць. Заўсёды ўзаемадзеянне ў меркаваннях раскрываўся як персанаж, тут неяк раскрываецца слабавата. То бок, я думаю, што гэта дрэнная частка для таго, каб пачынаць серыю Стыкса. Я лічу, што першая частка самы ідэальны варыянт для таго, каб укаціцца серыю. Усё яшчэ. Ось, таму што калі пачаць з гэтай, то ты не зразумела, што ты ўвогуле, ну, куды з ёй. Добра, руіна які наша ёсць. На сцяну мы адпраўляемся. А што у нас па квестах? Давайте па квестах ацэнім спачатку. Дарэчы, у гішпанскай эль гэта ля сервеза інглеса. Не LL. Я не памятаю, я памятаю, што ты зараз пасылаешся да размовы, якая была пра LAB, але, па-мойму, гэта нейкая размова у нас была на гэтую тэму, але я не памятаю нават. Так. На сцяне рынок, гарнізон. Нас цікавіць, блін, у нас шмат чаго там патрэбна. Рынок. Добра, два рынка у нас ёсць і гарнізон. Добра. Па сутнасці, толькі две лакацыі. І кварц увесь збіраць, які там толькі знойдзем на сцяне. Так, а рынок быў у пачатку амаль. То бок вось тут. Каля хованкі Хелідрін мы можам пачаць. І... Альбо, не, пачакайце-ка. Рынок, ён вось тут быў. Arlo's Shop, Walmart. Вось сюды. Гэта вось гэта сама размова LL. Зразумеў. Добра, першы прадмет мы знайшлі. Руна ёсць. Я думаю, я даўжэй гэта буду шукаць. Так, што мне руну тут даюць? О, эмблемы вароў, яны паказваюцца скрозь сцены, гэта файна. Стыкс не атрымлівае пашкоджанняў пры падзенні, калі падае з маленькіх альбо сярэдніх высот. Гэта файна, таксама.
Інсігніі тыя гэта як дадатковы доступ. Доступ. Боже, на досвед. Я не ведаю, чат. Не пытайце. Просто дадатковы досвед, па сутнасці. Можа быць, мы да чэла можам гэтага зараз схадзіць? Які там заляцаўся да нашай, як яны, ганначкі нашай. Не? Не, не магу. Блін, я толькі вакі... Не, нічога не магу падглядзець там нават. Так, пераправяем квесты. Застаецца толькі крышталізаваны бурштын 10 каля рынка. Добра. Шукаем крышталізаваны бурштын. Ён не будзе адзначацца як фіолетавы, ён просто жоўтенькі. То бок няма ніякай там прям зручнай штукі для яго пошуку. Што цікава, зноў жа ноч, і тут людзей менш. Што зручна. Ні халеры няма. Што, ўвогуле нікога няма? Што за халера? Увесь рынок пусты? Не, ну, в прынцыпе, лагічна, рынок. Ноч наступіла, ні халеры няма. Просто я чакаў хаця бы нейкіх патрулёў. Хоць штосьці. А, не, пачакайце-ка, ён фіолетавым адзначыўся. Вось, мы забралі крышталізаваны бурштын. Вось і ўсё. Нешта значна просто, прям... Я чакаў, што гэта будзе праблема, як мы шукалі зараз, не ведаю, колькі, хвілін 40 папярэднюю. Так, пачакайце-ка, там людзі нешта робіць на кухні. Зараз буду. Я шчыра чакаў, што каты калі аб'ядуцца корма іншага, якога ў 2 разы больш было накладзена, то яны просто пойдуць спаць. Не. Іх носіць. Іх носіць і хрэнью страдаюць абсалютна і проста. Шалеюць. Я правёў даследаванне, даведаўся такі, што гэта ля cerveza inglesa, ля cerveza L. Усё адно жаночага роду L у іспанскай. Ага. Элі гэта яна. Зразумеў. Так, добра. Гэта мы скончылі, так, у гэтай лакацыі. Што ў нас? Гарнізон, гарнізон. А, ёсць гарнізон, просто гарнізон, а ёсць ліфт. Каля ліфта гарнізона. А што гэта лічыцца гарнізонам-то? Зараз мы на скарот ідзем, каб зноў жа скарыстацца мапай агульнай. Там прасцей іх паглядзець будзе. Так. Рынок. Карчма. Ліфт працаўнікоў. Это вось яно. Так, але гэта не гарнізон. А, вось ён, гарнізон. Як ён далёка. Божух на чат. Каналізацыя яшчэ ёсць. Окей. Сцяна, вось докі, і хутчэй за ўсё ад іх можна далей. Давайте, карацей, туды. Нам зараз поўнасцю незнаёмая частка, гэта верхняя частка сцяны. Мы туды адпраўляемся.
І там у нас будзе і кварц, і вось гэты два дадатковых прадмета. Ляцім наверх сцяны. Мне вельмі падабаецца дызайн Стыкса у сэнсе вось гэтых сусвета візуальна. Гэты гігантізм такі нейкі прям просто шакалячы. Просто абсурдны абсалютна. Калі вось сцяна, то сцяна прям гэта свой горад, мегаполіс, можна сказаць. Ось. Усе падзеі адной часткі адбываюцца, ну, першай часткі, напрыклад, адбываюцца літаральна ў адной вежы. Так, і вось яна фортыфікацыя. Я не мог тады перабрацца праз вось гэты роў, ну, то бок праз гэтае месца, таму што докі проста адрэзаныя поўнасцю. Я зараз магу без праблемаў. Аховы тут капзда, вы паглядзіце, я просто скрозь сцяну пачаў бачыць чэлаў, і гэта нешта проста касмічнае. Было бы файна, канешне, прадметы яшчэ бачыць скрозь сцены, таму што бачыць толькі ворагаў гэта не тое. Блин, там яшчэ ворагі. Паўсюль. Ну ладно, давайте залазіць тады. Оп. Там хтось спускаецца? Альбо ён проста... I can't wait to be back in my bed. Are you kidding? You barely do anything. You just look out. Get a grip. Oh, it's useless trying to talk with you. Чел такі, блин, я не магу ўжо гэты самы стаяць на варце. Просто не... О-оу. Давайте, забивайте. Я типу не магу ўжо стаяць на варце, гэта так складана. Чел такі, супакойся, ты просто глядзіш па баках. Типу, супакойся. Ён так бескарысна з табой размаўляць. Дзе я? Цікавае месца, дарэчы, бачыце, там быццам бы абваліўся кавалак сцяны, там нешта там драўлянымі канструкцыямі замацавалі, але стаіць і ладна. Прыкладна такі падыход. Праца, конечно, тут... Я вельмі пераймаюся, што гэта гульня заб'е, типу, студыю. Таму што, рэальна, шчыра, гэта на тое выглядае. Таму што, калі... Так. Яны там размаўляюць? Яны зараз сюды паглядзяць, так? Вось, проста што... За чаго пераймаюся? Так-то, калі паглядзець, так, гэта не нейкая супергульня. Калі ўкладваешся ў такія праекты больш грошай, чым яно таго варта, то гэта проста, ну, эканамічна незручна. Няма сэнсу ў гэтым. Я шчаслівы, што ёсць новая частка, але я бы чакаў, конечно, нешта папрасцей. Так. Усё, я палятаў. Ён проста бясконца глядзіць у гэтае вакно, і гэта бессэнсоўна. На апошнім узроўні здольнасці будзеш праз сцены бачыць сцены. Цудоўна. Ачмурэнная штука. Не, насамрэч, гэта здольнасць... Я атрымаў сабе вось магчымасць бачыць ворагаў скрозь сцены, але не ведаю, шчыра, не той, каб самае зручнае стала. Мне падаецца, я стаў менш арыентавацца, чым дагэтуль. А можна дзе-небудзь у іншым месцы можа зачапіцца? Таму што выглядае так, што гэта адзінае месца. Я проста не ведаю, адкуль мне пачынаць-то тады ўжо далей. Блин, просто упал. Забыўся, што бегаю просто. Калі не бегаеш, а падкрадваешся, то ты аўтаматам чапляешся за край. А як там падыход тады рабіць? Ну, вось сур'ёзна, тут па сутнасці заблакаваны праход. Я магу, канешне, небачнасцю сваёй скарыстацца, але, ну, небачнасць для такога базавага моманту, проста перасоўвання ў новую лакацыю, ну, такое.
Быццам бы я нешта не тое раблю. Так, наверх не зачапіцца. Ну, рэальна, гэта адзіныя месцы, у якіх можна ўвогуле пачаць. Потому што зверху ніяк не зачэпішся нідзе. Мне прыйдзецца праз гэты пакой прайсці. I can't stand this patrol. I can't wait to be back in my bed. Are you kidding? You barely do anything. You just look out. Get a grip. Я, карацей, буду... It's useless trying to talk with you. Я пачакаю іх. І... У мяне ёсць варыянт, альбо тыя дзверы наперадзе, альбо ўверх пайсці. Наверсе трое ахоўнікаў яшчэ стаіць. Так, гэтыя чэлы просто стаяць і глядзяць. Чаму они так крыва неяк стаяць? Ладно, будзем тады небачнасцю карыстацца. Просто калі б у мяне аж бурштына зараз не было, то гэта, ну, ўсё. Тыпу, не пройдзеш ты. Угу. Балісты. І больш нічога. Тут, па сутнасці, я толькі бурштын згубіў. Так, ласка, не заварочвай вельмі хутка. Усё. Да халеры бурштына патраціў, але ладно. Цэлая шканка просто каб прайсці гэтае месца. Полымя. Такое можна загасіць. Блин, спаліўся, так? Давайте, забивайте меня. Забивайте. Гоблин, так, это я. Вы помыляетесь, гоблины были іншими. Я не гоблин, я орк. Блин, холера. Гэты момант мяне здзеўбе. Так, давайте-ка, может быть, хотя бы компасом скарыстаемся. Мне показывае... Добра, вось один уверх. Давайте яго актывуем. Гарнизон. Орк піў, курыў, хварэў. Так, гэта ён. Это Стыкс. Гэта ўсё пра яго. Something there? Блин, он збіраецца дзверы гэтыя праверыць. Вам падалося. Дзверы ніхто не адчыняў. Ім столькі не плаціць, каб... Так, няхай размаўляюць. А, гэта той ж самы пакой. Гэта рэальна той же самы пакой. Я тут па сутнасці лінейны кавалак. Як бы ты не шоў, ты прыйдзеш... Ну, амаль лінейны, можна вось тут уніз. Капіць. Можа быць, канешне, нейкіх па дзюрках у сценах можна пралезці па-іншаму, але неяк я сабе не уяўляю пакуль. What do we have here? Опа, мост опусціўся. Хто бы гэта зрабіў? Няхай правяраюць. Блин, а як мне... Як бы мне так адсюль выбрацца зараз. Просто захавання-то няма. Ну, нагадваю, захоўваецца гульня толькі калі я выконваю, ну, аўтазахаванне атрымліваю дзесьці. І гэта рэдка. Типа прям рэдка. Блин, там двое пайшло правяраць, так? Оп, гэта зверху.
Чакаю, пакуль ён надыдзе, і паспрабую неяк прасачыць за ім. Можа быць, перабяруся. Можа быць, на дому гэта яшчэ забрацца і адтуль паглядзець неяк лакацыю. Гарнізон проста аж, ну, вось там. Яшчэ далёка. То бок я толькі пачаў залазіць на сцяну. Реально. Оп. Меня амаль спалілі, а я ў гэты момант чатку вяртаў. Як у мяне настрой? Добра? Усё добра. Толькі не спаліце мяне. Вы ж там нічога не бачылі? Вы нічога не бачылі? Блин, і знизу тут нідзе не адпачыць. І не зачапіцца. Божахна, божахна. Напружана як. Реально ніводнага месца просто спыніцца. Пачакайце-ка, гэта там крышталь, вось гэта кварц так прарастае. Бачыце, скрозь будынкі прарастае вось гэтая блакітная? Это кварц. Што за лухта? Вось там бачна, у цэнтры. Ну, я так разумею, што гэта кварц. Splinter Cell у сусвеце Улдара Пярсцёнкаў. Ну, тып таго, так. Я вельмі спадзяваўся, дарэчы, наконт стэлса ў сусвеце Улдара Пярсцёнкаў. Я вельмі спадзяваўся на Голума гульню, але я так разумею, што там такая лухта атрымалася, што нават не варта правяраць. Хаця мне падаецца, гульня літаральна для мяне была зроблена. Рэальна. Просто там два яшчэ рычага ёсць, я не ведаю навошта, бачыце, у тым баку. Жоўтенькія падсвечаныя такія на тым доме. Я не ведаю навошта яны. Можа быць, варта паспрабаваць. Таму што як забрацца наверх туды, вось туды мне патрэбна. Вось туды, вось бачыце, вось там. Я хрен яго ведаю. Мне ліфт патрэбны нейкі. І вось гэтая гіганцкая канструкцыя, падаецца, ліфты ёсць. Проста што, як яго запускаць, як да яго дабрацца, яшчэ пытанні і пытанні. І на гэты гарнізон будзе проста заб'е мяне. І ўніз не спусціцца. Блин. Мне патрэбна хоць неяк унізе апынуцца. Пры гэтым у мяне ёсць, падаецца, толькі вось гэты калодзеж, так? Зараз пачакаем, пакуль гэты чэло дайдзе, і я ўніз пад'еду. Калі я неправільна дзесьці памылюся, то зараз мяне вярне вельмі далёка. Я не думаю, што мне авто захавала, калі я браму адчыніў. That's better. Чакаем. Гадавая сітуацыя з фільмаў, калі герой нейкі глапавіс дзесьці на звышбачным месцы, я выбачаюсь, мне падаецца, мне патрэбны акуляры. Таму што альбо акуляры мне патрэбны, альбо мне патрэбны другі манітор, таму што каб здам мне часам чытаць складана. Так, на звышбачным месцы пакуль навокал шаргаюць ворагі. Так, так. Літаральна ты... А ты можаш адысці, калі ласка? Вось бачыце, чэл проста ўтаропіўся ў нічога. Можаш адысці, я тут прайсці спрабую. Там нешта ёсць у яго. Чэл, адыдзі. Проста я ўпэўнены, як толькі я ўніз спушчуся, ён разгарнецца. Правяраем маю тэорыю. Рэальна? Рэальна гэта пачвара разгарнулася? Так? Ці не? А, не, ён проста гук пачуў. Я ўжо хацеў паскардзіцца, што ён так і зрабіў. Гэта трэці стыкс, так? Так, ён. А ты кажаш пачынаць з першага. А другі? Другі таксама файны. Проста яны сюжэтна звязаныя, і другі не настолькі прям значна лепей, чым першы. Першы даволі камерны, ён зразумелы сюжэтна. І ў яго вельмі файныя падводкі сюжэтныя. То бок, я бы сказаў, што першы не самы лепшы, не найлепшы з усіх частак, але, таму што любая можа спадабацца, яны ўсе файныя.
Оп, амаль заўважылі. Але для пачатка, я думаю, што першы прям самая кайфовая камбінацыя ўсяго. Тое, што па лору ты не кіляеш шхекаў апсет. Ну, не. Ну, я па лору магу кіляць іх. Ну, типу, Стикс дазваляе, яму пофіг. Стикс не той персонаж, які бы там кагосьці бараніў, там нешта такое. Яму абсолютно пофіг на ўсіх. Вось, яму якраз таки падыходзіць забойства. Ну, я бы не сказаў, што яму падыходзіць забойства. Яму падыходзіць адсутнасць маралі ў гэтым сэнсе. Калі гэта яму перашкаджае, ён заб'е. Другі раз не падумаю. Вось, але я просто не забіваю. Гэта я не забіваю. Гэта я так гуляю. Я так гуляю ва ўсе стэлсы. Я так разумею, гэта якраз таки непапулярная штука. Типу, людзі ў асноўным любяць, калі ў стэлсах забіваюць усіх. Я не ведаю. Не пра мяне. Я стэлс-пацыфіст. Хаотично нейтральны, так. Does that guy ever do anything? Now he's sleeping on the job. Я зараз шукаю спосаб, як залезці наверх. І шчыра пакуль... А, вось, знайшоў. Знайшоў хаця б дзе зачапіцца. Гэта ўсё, хутчэй за ўсё, і ёсць ліфт. Так. Ажно туды залезці. А можна неяк? Альбо мне прыйдзецца абыходзіць гэта ўсё. І няма ніякага шляха наверх. Можа быць, я зараз хрэнью страдаю? Можа быць, я павінен быў залезці ўвогуле з іншага боку? Мне зараз сумневы такія падымаюцца. Вось вяровачкі ёсць. Вось я бачу дзюркі ў камяні. Усё, я бачу, дзе пралезці. Вось тут. Зараз одна памылка ў паркуры, і мы да свідос карацей. Чат. Это можа вельмі дрэнна скончыцца. Так. How far can the summit be? I'm tired of this climbing shit. Ён такі, колькі ўжо, блин, вяршыня-то дзе? Я ўжо задзяўбаўся тут лазіць. Блин, зараз реально одна памылка ў паркуры, альбо маё непаразуменне, куды можна скакаць, і ўсё, і срака. І мы скончыліся. Хаотычна-пафігістычна. Так. Гэта ён, гэта Стикс. Ну, ён реально, у яго няма такога, што, типу... Ён як бы не злачынец, але ў той жа момант... па сутнасці ён злачынец, ён так парушае. Просто тут у гэтым сусвеце настолькі шмат усяго дрэннага, што Стикс просто, типу, такі ж, як і яны астатнія. Не вельмі адрозніваецца. Так, мы наверх дабраліся, але я не бачыў аўтазахавання. Не хапала мне толькі, каб мяне адкінула назад яшчэ. Так, по боку я не бачу, як пралезці. Праз верх я таксама яшчэ не ведаю, як забрацца. Можа быць, злева? Так, а вось як нейтральны персонаж ставіўся бы да злачынца ў яго паці. Нейтральны? Яго... Як гэта? Калі... Нейтральны персонаж мае свой маральны кодекс. Ну, типу, ён мае свой кодекс. Не звязаны ніяк, не прывязаны да іншых, як бы... Ён не прывязаны ні да структуры, ён не прывязаны ні да нейкага маральнага компасу. Якраз такі нейтральны, я бы сказаў, што гэта Стикс.
Ён выконвае толькі свае мэты. Это эгоістычны персонаж, па сутнасці. Ну так, калі скарачаць. Не зусім удала, таму што хтосьці можа сказаць, не, ён можа быць насамрэч, ну, тыпу, ён не шукае нейкай ні контроля для сябе, нічога такога, тыпу, ну, там просто гэта вот такую шэрую зону заходзіць шчыра там. Вось, пры гэтым нават, ну, нават, напрыклад, нейтральна злы персонаж, он можа спакойна рабіць добрыя ўчынкі, так-то, не забараняюцца яму. Вось. У мяне праблема з гэтай сістэмай, насамрэч, ну, я ўжо шмат разоў казаў, ДНДшнай вось гэтай з светапоглядам, таму што яна абмяжоўвае персонажаў, а вось гэтая штука, ацэнка таго, які персонаж, гэта ацэнка толькі на гэты момант часу і толькі ў гэтым дзеянні пэўным, таму што калі перамясціць гэтага ж персонажа ў іншы кантэкст, то ён ужо становіцца іншай ну, у іншага светапогляду. То гучыць як лухта, гэта не павінна залежаць ад знешніх фактараў нейкіх. Так, маргінальны персонаж. Так, это ён. Мяркую, тут яшчэ можа быць элемент выхвалення. Тыпу, я настолькі круты, што забяру свой крышталь і ні валасок з галавы ахоўнікаў не упадзе, ні мыш ахоўніцкая не пікне. Так? Так. Ну, па сутнасці, гэта маё... Ну так, я так і раблю. Гэта ў гэтым і сэнс. Як бы не... Скажам так, яны тут такія мудакі, што іх і не шкада было бы забіць. Але ў асноўным у мяне гэты падыход з'явіўся якраз такі з-за таго, што у большасці сваёй мне было, ну, шкада ахоўнікаў у гульнях, тыпу, навошта мне іх забіваць. Тыпу, чэл проста прыйшоў і робіць сваю працу. Ён не тэрарыст нейкі там, не забойца, ён ахоўвае, не ведаю, там, амулет нейкі. Вось, ён можа быць мудак па жыцці, але не мне вырашаць, ці ён павінен жыць ці памерці. Я тут не суддзя для гэтага. Блін, як мне... Просунуўся далей. Просунуўся далей. І забіваць прасцей, а я простых шляхоў не шукаю, я згодна. Так, гэты паркур чамусьці нагадвае мне за сабацёр. Дарэчы, не гуляў. Таму не падкажу. Каб вы разумелі, мяне адкінула прямо на самы пачатак. То бок увесь гэты сегмент, мне вельмі не падабаецца гэты сегмент. Гіганцкая колькасць ворагаў, некаторыя элементы можна прайсці толькі выкарыстоўваючы нябачнасць, поўную, татальную. Там я нешта фіолетавае там з таго боку знайшоў, але гэта нешта не дало мне захавання, то бок і гэта бессэнсоўна. Я проста карыстаюся нябачнасцю, і ўсё. Вось он мой, карацей, прадуманы стэлс. Так. А тут нема? Не, пачакайце-ка. Вось, можна зачапіцца. Божухна. Яны там шукаюць мяне і шукаюць. Ну, зараз хоць ведаю, куды ісці, таму што самае асноўнае было разведка. How far can the summit be? I'm tired of this climbing shit. Так само не падабаецца. Я не люблю сістэму маралі ДНД. Я не той, каб не люблю яе, але ў яе ёсць пэўная праблема. Яна праблемная. Тыпу, яна была зроблена... Я разумею, чаму яна амаль не выкарыстоўваецца. То бок, ну, яна была зроблена для старых вось выданняў, і там яна мела сэнс. Ну, там яны вельмі актыўна карысталі, яна была ўбудавана ў гульню. З кожным новым выданнем гэта сістэма губляла сабе сэнс усё больш і больш. Але, зноў жа, ДНД настолькі змянілася для... Гэта зусім розныя гульні. Гэта абсалютна аб розным гульні нават зараз. Таму, у прынцыпе, я не здзіўлены,
што яны закінулі гэтую сістэму. Яна ёсць, яна ўсё яшчэ будавана, яна як бы знакавая для сістэмы, для... Бляха. Па новай. Забіваць часта прасцей, але прыемней. Ну, пачалося. Я кажу, што за геноцид? Я просто, каб вы разумелі, гэты сегмент, я буду вошкацца тут яшчэ даўжэй, калі я буду забіваць усіх. Блин. Ой, та ладно. Я ўжо трошки заб'ю на стелс. Няхай шукаюць небачнага гобліна ў горадзе. Мне бурштин все равно самостойно скончится зараз. А якой гульні гэта было, што калі ты падстаўляеш ахоўніка, каб яго звонілі, то потым ты бачыш, як ён маці тэлефануе і што яго зноўку звонілі. Не, я не памятаю дакладна. Скардзіцца. Я зразумеў управленне. Я прачытаў паведамленне, захаваўшы арыгінальную думку. Самы натуральны стелс усё яшчэ за Хітмана. Усе гэтыя беганіны па кукішках маюць большы геймплейны сэнс, неж лагічны. Я не зусім згодны. У Хітмана столькі абсурднай стелсовай штукі, толькі іншай. То бок у яго просто не заезжаныя сюжэтныя, як бы, у яго не заезжаныя праблемы, у яго унікальныя праблемы. Тыпу, у цябе твой сябар, карацей, сёння раптоўна лысы са штрых-кодам на галаве, і ніякай праблемы няма. Тыпу, ну, падумаеш. Я працаваў з гэтым чалавекам шмат гадоў. Похрэн, што ён чамусьці выглядае па-іншаму. Геноцид, клетка такая есть. Так, моя любимая клетка. Геноцид. Так. А як наверх-то? Ну, я вось наверсе там быў, там пазбіраў розных рэсурсаў, толькі вось справа ў тым, што нет, не дапамагае. Я заб'ю, может быть, просто. Оп. Пайшлі наперад. Па іх. А што там нельга? Вачмурэля? Блин. Ну ладно, прыйдзецца чакаць тады. Альбо яны не вырашылі не сыходзіць адсюль, так? Просто пакуль гэта ахоўнік тут, я вылезці нармальна не магу. А, не, пачакайце-ка магу. Вось яно акно. Гэта ўсё яшчэ лагічнае захаванне па скрынях. Ну, калі ты маленькі гоблін, ты можаш просто ў куфр залезці, то чаму не? У шафу залезці. Ну, адзінае, што, зноў жа, не, шмат пустых шаф. Як дзіўна. Гэта не так дзіўна, як то, што ты сябра свайго пазнаць не можаш. Так, ахоўнік. Зноў жа, Стыкс, мне падаецца, адзін з самых удалых, скажу так, лорна патлумачаных персонажаў. Таму што ён сам па сабе маленькі, незаўважны, то бок мне падабаецца, што ён не такога ж памера, як ворагі, і таму стэлс яму пасуе. Таму што ён, Стыкс, шчыра, вось гэта... Нарэшце, першае захаванне за доўгі час. Вось, проста Стыкс, напрыклад, калі ён перасоўваецца, ну, як это, ціха, ён... Глядзі, карацей. Ён стаіць, ён сядзіць. Тыпу, чалавек усё роўна, я яму дыхаю, чалавеку ў каленку дыхаю, альбо я дыхаю яму ў пах. Вось і ўсё. Вось яна розніца моя. Вось за гэтага мне і падабаецца. Тое, што ты як бы без розніцы. І хуткасць моя не запаволіваецца, не падвышаецца амаль ніяк. Ну, то бок розніца мінімальная. Гэта круто.
What if I just snatch the stamp from him? I see you anywhere near the archives room with it, you're dead. So, I need a stamp to falsify a document to use this lift. Easy. Добра, трэба падрабіць дакументы, каб скарыстацца гэтым ліфтом. Ліфт заблакаваны. Мы ўсё яшчэ спрабуем трапіць на верхнюю частку сцяны. Ожухна. Чаму так складана? Але мне падаецца, я зараз ужо... Блін, можа компасам скарыстацца. Давайте трошки ацэнім сітуацыю. Там унізе засталіся далёка-далёка хуткія крокі перасоўвання. А тут паблізу я не бачу ніводнай. А чаму рэнна? Периферыйны зрок лавіў бы амаль кожны крок, калі тварам павернуты да цябе. У цемры не. Просто зноў жа, яшчэ адна умоўнасць стэлсаў. О! Гэта самая умоўнасць усіх стэлсаў. Усіх і з тым Хітмана таксама. Ну, тыпу, там таксама ты, калі пралазіш, ты можаш даволі блізка да ворагаў пералазіць. Рукі, якія тырчаць за гэтых самых, за парапетаў, лысая башка, якая тырчыць у розных месцах, гэта тое ж самае, ну, тыпу, ён не пазбаўлены гэтых праблем. І у яго тое ж самае. Плюс цемра. Ну, тыпу, зноў жа, умоўнасць шматлікіх стэлсаў у тым, што нам паказваецца сусвет значна святлей, чым ён ёсць, ну, у рэальнасці для ворагаў. Ім цёмна. Вось, гэта нам святло. Тая ж самая умоўнасць, як і свецячыся нейкія дэталькі на персанажы. Як у Splinter Cell, альбо вось у Стыкса кінжальчык, ну, то бок у кожнага персанажа, як паказальнік, дзе бачыць свайго персанажа. Удала. Дарэчы, мне падаецца, светласць, я, можа быць, яе падвышаў. Можа быць, зараз яе можна і знізіць. Таму што мне падаецца, зараз даволі мне асабіста. Якая яскравасць? То бок я павінен бачыць, гэта толькі па мерках гульні, я павінен бачыць вось так. Это па мерках, як лічыць гульня, так? То бок вось он я. Вось я ў цемры. Тыпу, рух, нешта ў цемры вырахнулася, ну, можа быць. Толькі калі яно бесшумна, і ты не чуеш ні халеры, то як бы, ну, такой периферыйны зрок там ні халеры не дапаможа. Вось. У мяне просто трошки была завышаная яскравасць яшчэ з-за таго, што я рэальна днём, па-моему, пачаў гуляць, я забыўся падзнізіць яе. Толькі зараз мяне ўжо так сабе бачна. Я трошки занадта зрабіў гэта. І я вярну вам... Так, пачакайце, а чаму? Гульня крашнулася. Я вярну яшчэ для вас, таму што на стрыме цямней. Я не ведаю, мне прадпрагляд стрыма я заўсёды бачу ледзь-ледзь, калі мне бачна нармальна. Это дзіўна. Не зусім так. Не ведаю, як у новых частках, але ў старых твоё маскаванне маглі раскрыць, калі ты праходзіў побач з людзьмі, якія павінны цябе ведаць, але не ведаюць. Не ведаю, правіла, то было ці выключэнне, але было. Гэта самае, яно і ёсць і ў сучасных частках, не ва ўсіх частках, але там ёсць абсурдныя моманты, тыпу, ты нейкі новы лекар, і ты прыходзіш у клініку, там, ну, вось такое. Ну, карцей, яно як бы ёсць, там, хапае, калі калекцыю збіраць, то можна цікавыя моманты атрымаць сабе. Блін. Не атрымалася. Ну, просто, глядзіце, там, напрыклад, узяць з першых частак, так? Хітман размаўляе без акцэнта на ўсіх мовах. Хітман пры гэтым умее быць і хірургам,
і барабаншчыкам, і гоншчыкам. Ён гэта ўсё ўмее. Ну, тыпу, там такія абсурдныя трошкі хреновіны атрымліваюцца, якія, так, яны незвычайныя для астатніх стэлсаў, але абсурднасць ўсіх гэтага незаўважнага агента, які са штрых-кодам нахрен на затылку, калі яго заўважыў, хаця бы хтосьці будзе задавацца, чалавек, лысы чэл з штрых-кодам на затылку будзе прыцягваць увагу. Ён ідэальна скроены і барабаншчык ад бога, там, не ведаю, гоншчык, барабаншчык, танцор, майстар йогі, кіруе абсалютна ўсім, што існуе ў сусвеце. Ён, як бы ён не быў, ён заўважны ў натоўпе. Гэта заўважны чалавек. Шчыра, стэлс Assassin's Creed, калі на лаўку просто ты у капюшоне сваім сеў, гэта выглядае сацыяльны стэлс ну, прыкладна такога ж узроўню. Таму я не ведаю, ну тыпу, гэта, на мой погляд, прыкладна две аднолькавыя рэчы, тыпу, перыферыйным зрокам мы ўсё пабачым, а вось гэта мы будзем поўнасцю ігнараваць. Не, мне так не працуе. Калі мы накладваем рэалістычнасць сусвета, то праігрывае абодва варыянты. Абодва. Просто два праігрывае. Вось, я таму звычайна просто не канцэнтруюся на гэтым, таму што яно ўсё тады праігрывае. Ну, тады вельмі шмат рэалістычнасць забівае стэлс. Стэлс нерэалістычная херня. Плюс-мінус рэалістычны стэлс у Metal Gear'ах. Вось там рэалістычны стэлс. І гэта я кажу у гульні, у якой у якасці стэлса выкарыстоўваюцца скрыні. Але калі выкінуць скрыні, і, ну, рэальна скрыні там таксама, насамрэч, не такая ультыматыўная хрень. Вось, гэта самае, там ён у прынцыпе рэалістычны. Вось, як мінімум кажу па пятаму і потому, што я бачыў у трэцім. Таму што цябе заўважаюць просто бясконца. Просто бясконца. Ты нават на простай складанасці адносна гуляеш, цябе бясконца бачыць. Вельмі раздражняе. Так, у той час, як нехто у адзенні твайго паплечніка, так, я гэта чытаў, правесці незаўважна, калі на цябе не звяртаюць поўнай увагі. Ну, я разумею, што такое магчыма, але і ты зрокам бакавым у цемры не заўсёды штосьці ўсё ўбачыш. Вось такая штука. Гэта прыкладна такая ж, такога ж узроўня тлумачэння, на мой погляд. Мой дзіцячы опыт стэлсу падказвае, што рэалістычныя вартаўнікі павінны быць падсправатамі, што? Я не ведаю слова. Глузаватамі, з пахмеля і верыць у... Напэўна, гэта быў вецер. Ну так, гэта таксама. У Хітмане таксама. Яны так же сама робяць. Маглі не рабіць бы. Мог бы быць поўнасцю сацыяльны стэлс. Так. Гэта моманты якраз так, гэта рэшткі звычайных механік. Чаму у мяне чатка нейка дзіўна... Яна завісла ў мяне чатка карацей. Блин, не халер я адстаў. Чат, я зараз буду толькі. Вартаўнікі не ходзяць бясконца па адным і тым жа маршруту. Так, гэта праўда. Ты же пацукі тудыма-сюдыма швэндаюцца. Мне нашмат больш згодны. Блин, кабзда. Кабзда у мяне адстала. А ты маеш 47-ю хромосому? Не, вось не кажы, на што здольны гэтыя свыш людзі. Маеш разу. Рацыя, так. Падслепаватымі і глузаватымі. Угу. Так, я прадзяўбаў трошкі там. Гэта месца трошкі душніць мяне. Тыпа яны тут стаяць. І дагэтуль мы вельмі спакойна перасоўваліся паўсюль. Мы зараз перайшлі ў нейкую лакацыю, дзе прям рэальна кожны крок, ён праблемны. Яго складана рабіць. Працей карыстаюся небачнасцю. Просто лезу ў той... як акенца то не заўважыў. Можа быць, гэта было рашэннем усіх моіх праблем. Ну і калі ўжо зусім з бурштыном дрэнна будзе, то можа быць варта пачаць карыстацца проста шкляначкамі і так вырашаць гэта. Вось. Але, ну, рэальна, рэалістычна забівае стэлс. Стэлс не працуе без умоўнасцяў. Проста не можа. Сапраўдны сімулятар стэлса будзе лютай лухтой.
які будзе прям дасканалым. То бок вы можаце па сутнасці там зрабіць гульню, якая імітуе сімулятор дальнабойшчыка, так? І вы атрымаеце пэўны досвед, і ён будзе літаральна падобны на тое, што чакаецца. Паперкі згубіў. Паперкі згубіў. А што ж ты будзеш рабіць-то потым? Слухайте, а можа мне сюды і нельга? Я зараз не Блін, я реально зараз думаю, і я не ўпэўнены, што мне ўвогуле тут хоць кудысьці можна. Так, давайте-ка. Давайте хоць туды. Так, гэта кварц, не тое. Гэта каналізацыя. Да блин, я вось туды ўверх спрабую. Нешта мне не лухта атрымліваецца. Вось, можна накіравацца туды? Цудоўна. Гарнізон, вось. Вось, зараз квест правильно адзначаецца. Шчыра кажучы, гэта вось увесь гэты механічны стэлс мае вельмі карцюнавую выснову, карцюнавую. Гэта сапраўды больш нагадвае той, як працуюць мультфільмы, неж нешта сапраўднае. Ну так, гэта праўда. Ну, няма ідэальнага стэлса. Хітман абсалютна абсурдны. Прям кардынальна, і гульня ў пэўны момант разумее, што яна не можа быць сур'ёзнай. Прям яна спрабуе максімальна сур'ёзным тварам, 47-га спрабуе рабіць выгляд, што так і патрэбна. Вось. Які не возьмеш? Я не ведаю, я вельмі люблю стэлсы, але ўсе яны... Адзіны можа быць стэлс, які... Працуюць стэлсы для мяне лепей у фэнтэзійных сусветах, таму што у фэнтэзійных сусветах я скидываю гэта. Гэта іншы сусвет. Тыпу... Там, дзе ён спрабуе быць у рэалізм, абавязкова ёсць абсурдная сітуацыя. Кадзім пра гэта ведае, напрыклад. У сваіх металгірах, якія, ну, я кажу, гэта плюс-мінус рэалістычна, але нават ён разумее, што яго жанр, ну, гэты жанр, ён не здольны быць без абсурднасці. Таму ён пакідае абсалютна крінжовыя моманты, спецыяльна, каб разбавіць вось гэтую... Калі б ён пакідаў толькі сур'ёзнасць, яно бы не працавала. Вось. Таму гульне патрэбны абавязкова стэлсам патрэбны гумарыстычны момант. Тое ж самае ёсць і ў Хітмане. Хітман таксама гумарыстычная гульня. Можа быць, калісьці быў сур'ёзным такім, але даўно. У першых частках там ён спрабаваў быць сур'ёзным і поўнасцю, тыпу, неяк апавядаць, хаця там атрымліваліся ідыёцкія сітуацыі і яны просто пэўны момант такія, так, ладно, калі мы будзем просто далей гнуць гэтую лінію, ні халеры у нас не атрымаецца. Так, пячатку мы зараз шукаем. Пячатку, каб падрабіць дакументы. Я магу туды наверх залезці. Па балках. Ну і плюс, мне падабаецца Стыкс, чым працуе для мяне. Маленькі гоблін, які супер ціхі, якога не чуе ніхто, які можа залезці, ён моцны, дастаткова, каб заваліць істоту ў 2 разы больш яго, і ў некалькі разоў цяжэй за яго. Вось, ён можа даць рады, і плюс ён спакойна залазіць у розныя, ну, архітэктурна сусвет пабудаваны так, што ў ім хапае, ну, гігантызма нейкага абсурднага, і... Блін. Добра, забираем печатку просто, і все. Так, не рухаемся. Зараз мене спалять, не? Ось сюди я можу сховатися. Все, сховався. Уф, я амаль спалився. Самонаводныя павольна лётаючыя кейсы для снайперкі сапраўды трошки нереалістычныя. Не, ну гэта так-то баг, я так разумею, я наколькі памятаю, яго выправілі. Ось. Але там, акрамя гэтага, яны падыгрываюць, тыпу, персонажы, якіх ты збіраешся забіць, абавязкова сур'ёзным тварам 47-й кажа, тыпу.
О, гэта такі прыгожы краявід, для яго я гатовы памерці. Ну, вось такое там перад тым, як ты спіхваеш жанчыну з гэтага самага з абрыву. Разумееце, так? Тыпу, вось такое. Ён цудоўна ведае пра гэта. Ну, Хітман ведае пра тое, што ён так працуе. Цяпер гэта фіча. Але на мой сціплы погляд, механіка сцэйнага стэлсу ў Хітмане мае больш сэнсу. Гэта я скажу ўжо густаўшчына. То бок, ну, калі мы кажам пра густаўшчыну, я тут з табой згодны. Ну, тыпу, гэта маеш рацыю. Это просто не значит, што стэлс Тыкса менш рэалістычны. Ён такі ж абсурдны. Просто абсурдны з больш... Пры гэтым Тыкс мне што падабаецца, ён спасылаецца пра... Ну, першая частка мне вельмі спадабалася тым, што яшчэ, што ён ведае поўнасцю пра ўсе гульні жанра і жартуе пра іх. Ён і пра Хітмана жартуе, ён жартуе пра Splinter Cell, ён пра Dishonored жартуе. Ну, карацей, Стыкс не існуе ў нейкім такім адарваным сусвеце. Ён існуе ў сусвеце, у якім ёсць іншыя стэлс-гульні. Ён пра гэта ведае, ён не спрабуе быць лепшай гульнёй. Ён спрабуе быць гульнёй. І бавіць час. Таму гумарыстычны мелкі гоблін харызматычны, гэта проста космос. Вось. А то, што, блін, у яго механікі дзесьці могуць быць не ідэальныя, халера ўжо з ім. Не за гэта ён мне падабаецца. Я нешта ў цемры гэтай ўжо сам заблукаў. Так, вось так лепей арыентавацца. Дзе я? Вось там уніз мне патрэбна. Стыкс не пафасны, мне падабаецца ягоная іронія. Так, ну, зноў жа гэта, тыпу, падабаецца персонаж. Тут, як бы, гэта зноў жа звязана з тым, што падабаецца персонаж, а не звязана з тым, як будаваны механікі. Механікі Стыкса, ён працуе для мяне лепей, чым... Для мяне працуе Dishonored, напрыклад. Добра з-за таго, што ты чалавек, у якога ёсць звышздольнасці. І тады тое, што цябе не заўважаюць там неяк, альбо штосьці адбываецца, гэта ўсё як бы ты ў фэнтэзійным сусвеце, у якім штукі працуюць па-іншаму просто. Ты можаш не прывязвацца. Дарэчы, там можна зачапіцца. Тут шмат якіх штук я пазнаходзіў, калі запрабраўся ўжо ў унутраную частку гэтай ўсёй канструкцыі. Але ёсць праблемка. Я не атрымліваю эту самае, я дакументы не падзелаў усё яшчэ. Мне прыйдзецца, падаецца, зноў залазіць туды, так? Я выбару няма. Тут ахоўнік прям глядзіць на гэта. Не падойдзе. Улічваючы, што сам сусвет выглядае як іронія на высокае фэнтэзі, якія жа яшчэ могуць быць галоўныя героі, як не іранічным. Ну так, не, ну тыпу... Сусвет, дарэчы, ну, што ў Стыкса, сусвет навокал сур'ёзны. То бок сусвет Стыкса, ён поўнасцю сур'ёзны. Стыкс у ім не сур'ёзная хрень. Вось, гэта таксама падкупае, таму што час ад часу, тыпу... Яго гэтая несур'ёзнасць, ты як бы разумееш праблемы сусвета, і ты бачыш гэтыя праблемы, і ты бачыш іх разам з Стыксам, то бок праз прызму Стыкса ацэньваеш. Так. Нам усё яшчэ патрэбна падрабіць дакументы. Аддаць дакументы. Блин, яны сюды ідуць. Я пачакаю іх і потым падставлю іх пакладу на стол. Дакументы для ўжонда, амаль яны. Дакументы на тое, каб можна было скарыстацца ліфтам. Оп, захавалі. Схавацца на ліфце. Опа. Паперы зроблены, хаваемся. Мне каб спадабалася, трэба, каб спадабаўся герой, свет і гісторыя. Механіка насамрэч трохі другасная. Калі б было зусім крыва, я бы не вытрымаў. Хаця, скажу, Стыкс настолькі харызматычны, што, можа быць, вытрымаў бы. Толькі для яго...
Ось я і спалився, давай. Я так і не змінив яскравість, тому що вона трошки затемна для мене. Ну і для вас може бути так само. Хоча ні, мені зараз на прогляді ліпі бачно, чим на моєму компі. Дивно. Давайте я зміню. Тому що я спочатку як змінив, так і воно так і засталося, а зараз уже не актуально. Ось яскравість. О, ну реально, я сам на своїм же датчиком не бачу. Давайте центральна, яка була. Блін, так занадто. Ось так буде. Так, самое смешное, что я гулял только у Blood Money і навіть не пройшов. Не аматор я этой гульні. Мені більш да сподобає серія Sif, яка якраз стикса стелсовий. Саме, тобі Sif подобається класичний або Deadly Shadows? Тому що я тут Deadly Shadows і ремейки ще тільки гуляв. Я такого оригінальний не погуляв. Так, ми на версія. І той, куди нам було потрібно. Чудовно. Правильно же, так? Я не помиляюся. Кварц у 50 метрах ад нас, але ми, хутчэй за ўсё, 10 близко яшчэ і каля скарота, правильно? 10 скарот павінен быць. Я хацеў бы, каб быў скарот, таму што лухта нейкая. Калі я вырашыў адсюль прыбрацца, то гэта жесть просто будзе. Мы так высока забраліся, чат. Што чмурыць? Ужонт віндовы то бок. Так, это ён. Паперкі падаюцца і прыкладна праз 2-3 месяцы атрымаеш паперкі назад, што ліфт будзе запушчаны праз месяц. Прыкладна вось яны. Хочаш сучасны жарт? Давай. Калі нагадваю, што стрымы робяцца для людзей, для беларусаў у Беларусі ў першую чаргу. Так што асцярожней з жартикамі, так? Мне-то пофіг. Але я ждаю, каб гледачам было зручна. Асцярожней, карацей. Трохі асцярожней. Трымаем гэта на ўвазе, добра? Добра, я прачытаў. 3 мільярдэра сядзяць у самалёце. Адзін з іх кажа: "We are going to Bangladesh". Тут у Кубрык выходзіць падлетак і кажа: "Hello, my name is Ladesh". Гэта моцна. Усе яны і новыя старыя, але першыя вельмі павольныя. Мая латэнтная клептаманія прымушала мяне рабаваць усё, што нам не прыклеена да сценак. Гэта было складана, так. Блін. Прызямлюся. Ахоўнікі нічога не заўважылі. Працягнулі размаўляць такія. Тут гоблін прызямліўся з размаху проста. Усё нармальна. Было бы весела, калі б яны рэагавалі. Тыпа на цела прыляцеўшае ад гобліна. Таму што на ахоўнікаў яны рэагуюць. Мне падабаецца, што там мэта не кагосьці забіць, а звычайна нешта скрасці. Тое ж самае, ну, гэта літаральна стыкс. Ну, тыпу, гэта прям стыкс. Мэта стыкса, яго не цікавіць забойства абсалютна. Яго цікавіць штосьці, што яму хочацца, і ён жадае гэта забраць. Яны па матывацыі вельмі падобныя адзін да аднаго. Толькі калі гэты самы Sif, ён такі больш пра чалавечае фэнтэзі, так? Пра людзей, і толькі пра людзей, то тут такое больш... Як ты казаў, хай фэнтэзі. Блін, ну, у прынцыпе, чакана. Ну і паркур, дарэчы, што ў Сифа адсутнічае амаль поўнасцю. Я шчыра лічу жартачкі пра Эпштейна і гвалтаванне гаўном.
Жартачкі про Эпштейна, а гэта неяк з Эпштейном звязана? Просто, ну, для мяне Ладэш, ну, типу, імя. Я просто не сачу, можа, за тэмай. Просто тут гэты анекдот можна па-рознаму чытаць, і я там гвалта не заўважыў. Але зноў жа, гэта я так прачытаў. Вітаю ўсіх. Вітаю. Так, я зразумеў, Смок. І гэта так чытаецца, гэта не абавязкова гвалт. Я не пропусціў. Не. Не, у сэнсе. Не, ну типу... Бэнк можа быць... Гэта не абавязковы гвалт. Я не разумею, у чым праблема. Having sex, чат. 18 плюс у нас пайшло. Having sex, to bank, to have a sex. Прыкладаю вам. Вось. Вітаю, рейдеры. Я на цікавым моманце вы зайшлі. Карацей, чым мы займаемся? Мы спрабуем, мы працягваем па сутнасці стыкс, я не ведаю, новая частка сканцэнтравана вакол толькі адной рэчы. Гэта красці кварц, і мы яго крадзем. Зараз мы забраліся на так высока, гэта просто каб здава мне пісаць. Калі б я мог паказаць вам нейкі краявід, я бы вам паказаў. Можа быць, нават і магу. Калі мяне не спалять там. Мяне, думаю, спаліць, калі я да брамы да гэтай падайду і пакажу вам. Вось там, вось знізу мы пачалі, мы зараз сюды забраліся. Я там не магу, нормально паказаць горад. Вось там горад унізе бачна, вось тут мы пачалі. А не, гэта не ён, гэта вёска там яшчэ ніжэй. Добра было б паказаць усё ж таки нормально. Ну ладно. Глядзіце, там цікавы зазор ёсць зверху. А я магу туды залезці? Оп, мяне спалять зараз? Не? Оп. Да что такое? Куда не пойду, паусюль тупик. Оп. Доследование. Я займаюсь доследованием просто стратегичным. Мне падаецца тут наверх. Не бачу, куда ісці. Але там падлетак. Чаму там падлетак? А чаго вы вырашылі, што гэта падлетак? А, падлетак. Блин, слово падлетак я пропусціў. Я неяк оно ў мяне не зачапілася. А, ну тады не. Тады не ок. Мы спрабуем зразумець, ці ёсць у файлах Эпштейна жарт ад VRV Gaming. Ёсць крых меншыя акідны анекдот, але таксама на мяжы. Так. Мужик назваў сабака півок. А, ну тыпу зразумеў. Ну гэта, вось у гэтай сітуацыі мне гучыць, што зноў жа я пра іншае трошкі думаю у такім анекдоце. Ну ладно, это можа я. Да блин! Да забівайце ўжо. Я просто рэальна складаны ўзровень. Мы забраліся наверх не вежы, а сцяны, і гэта просто нейкая лухта, у мяне мозг разваліваецца, просто я на канцэнтрацыі тут. Вітаю, паладзін, вітанкі. Я столькі разоў уже гэты момант перапрайшоў, а я не ведаю, куды мне ісці ўсё яшчэ. Вось там можна па аскепках залезці. Давайте туды і пойдзем. Здзяўбала. Я просто небачнасцю скарыстаюся. Усё. Не той, каб нам дорага нават гэта абышлося.
О-о-о-о-о. Чел, только не... Ты же не зайдешь сюда? Вы же от воду не... Ласка, не спалите. Уф. А можна захаванне, калі ласка, атрымаць? Таму што калі я зноў пайду прабягаць усю гэтую лакацыю, я дзёбнуся проста. Мне б захавацца. А то мяне трошкі паплавіла. А ты не робіш гульню складаней сам сабе? Монашорк можа проста збегчы, калі яго заўважаюць. Варта палаецца, пабегае, да вырашыць, што прыбачылася. Каб я паміраю з 2 удараў. Каб схавацца ў тыя месцы, з якіх я прылятаю, звычайна няма дзе хавацца. Вось, то бок я даю сябе забіць, таму што складана, збегчы. Вось. Ну, рэальна 2 удары. Тыпу, калі ты бяжыш, яны яшчэ ўсім натоўпам будуць хадзіць невядома колькі. Ну, карцей, у наступны раз я пакажу. Я так паспрабую зрабіць, проста я скарачаю сабе, я наадварот скарачаю сабе час. Каб не губляць яго на тое, што мне можна проста перайграць. Лепей, і ўсё. Таму што гэта звычайна закрытыя месцы, у якіх я не ведаю, куды ісці. О, пачакайце-ка. Гэта мой скарот, гэта маё захаванне зараз наперадзе. Проста крайняя кнопка, гэта ў мяне насамрэч стэлс. Я выкарыстоўваю нябачнасць сваю спецыяльна, каб перажыць тое, што мяне заўважылі. Звычайна. Але зараз у мяне бурштына мала, таму я яго эканомлю. Ёсць, нарэшце. Віншую на сваё захаванне. Гарнізон. Гэта лакацыя называецца гарнізон, і ў ёй нам патрэбна... Што нам патрэбна? Тут ёсць пячатка камандзіра і крышталізаваны чысты бурштын. Нешта гляджу, ўсё накінуць на ВРВ, а я вось не хаджаю, я падтрымліваю яго. Нармальна ставлюся да любой формы гумару. Казармены, чорныя, сарцірны і гэтак далей. Гэта проста жарт. У мяне ёсць адно правіла, якое лічу, адзінае правіла, якое павінна быць з гумарам. Трэба разумець, на якую аўдыторыю ён расказваецца, і ён не павінен крыўдзіць людзей у аўдыторыі. Ну, тыпу, сярод тых, каму ты іх расказваеш. Гэта вельмі важная штука. Вы можаце несці любы чорны гумар, калі гэта нікога не крыўдзіць у тых, хто яго чуе. Калі вы яго расказваеце не ў той аўдыторыі, любы жарт можа быць праблема. Любы абсалютна. Просто вам не спадабаюцца, вам абавязкова знойдзецца жарт, які вам не спадабаецца. Заўсёды можна атрымаць сабе нешта ў жыцці такую чорную хрень, якую, і калі вам будуць яшчэ кпіць з гэтага, гэта будзе непрыемна. Жартамі яшчэ лічацца не толькі словы, а яшчэ і дзеянні. Камень у галаве кінуты, гэта таксама жарт. Я нагадаю вам, гэта таксама. Людзі лічаць гэта жартам. Так што галоўнае правіла ў жартах, каб гэта нікога не крыўдзіла. Гэта важна. Ён можа кагосьці пакрыўдзіць. Таму і важнае удакладненне. Аўдыторыя. Таму, каму расказваецца. Вось. Гэта вельмі важная штука. Гэта важней, чым добры альбо дрэнны жарт можа ацаніць толькі аўдыторыя, якой расказана, і калі не ў той аўдыторыі расказаны жарт, то гэта дрэнны жарт. Гэта дрэнны жарт з-за таго, што ён быў той, хто яго скарыстаў, не ацаніў абстаноўку. І вінаваціць яшчэ іншых у тым, што распавёў ім жарт, які ім не спадабаўся. Блін, я зараз падумаў, што я зараз сабе рэсетнуў ўзровень. Куды я прыляцеў? Божух, гэта гіганцкае проста месца па памерах. І гэта толькі адна маленькая лакацыя. Зараз я зноў на мапу пагляджу і пакажу вам.
Мабыць, мне Styx менш падабаецца за Сіф таму, што там ад першай асобы апавядання, таму досыць больш эмпірычны. У апошнім Сіф тык наогул моцны імерсіў пайшоў. Не ведаю чаму, але мне падабаецца, як аніміраваны рукі Гарета. Рукі Гарета ў апошнім у рэмейке просто самая лепшая частка, лепшы актор ва ўсём Сіфе рэмейке. Просто ачмурэнная рэч. Вось гэта як ён дакранаецца да ўсяго, вельмі тактыльная гульня. Ачмурэнна адчуваецца. Мне прям супер падабаецца. Вось гэта я прям з табой супер згодны. Але зноў жа, гэта мы кажам пра адчуванне, не нейкая такая суб'ектыўная як бы рэч, якая, ну, тыпу, я прям мне падабаецца рэмейк Сіфа, нягледзячы на тое, што на яго там шмат гоняць, але мне ён прям даспадобы. Хоць і не тое, скажем так. Не тое, што, можа, хацелі бы фанаты асабіста першых частак. Ось. Так. Ханжа тады мне не смешна. Не, это ханжа не ханжа, я кажу. Это ёсць жарты, якія пакрыўдзяць нават самых жартаўлівых жартаўнікоў. Ёсць жарты. Пакрыўдзіць можна любога. Нагадваю. Пакрыўдзіць можна любога. Вось, і таму неўдалы жарт не ў той аўдыторыі, гэта неўдалы, гэта праблема таго, хто яго распавёў, а не праблема таго, каму расказалі. Вось і ўсё. Чорны жарт, як экранізацыя, так. Чорная пані свіжа ад Netflix. Ну, окей. Спайдер-Гоблін, гэта... Ты, можа быць... Падобна на назву стрыма. Запішу сабе. А мы дакладна Стыкс, а не Пітер Паркер. Я спрабую... Так, гэта мы дакладна Пітер Паркер. Пітер Стыксавіч. Так. Так, Паладин, мы уже заходим у зону, где я лаяться почну. Так что зворачивай. Типу. Розныя творы робяцца для рознай аўдыторыі. Вось усё, калі тебе не падабаюцца творы, гэта твоя праблема. Вось усё, ты не глядзі яго. Не падабаецца, калі ласка. Не ўсе павінны творы табе падабацца. Канцэнтруйся на гэтым. Гэта простая думка, чамусьці людзям у галаву не прыходзіць. Вам могуць не падабацца, камусьці могуць не падабацца жарты, камусьці могуць не падабацца творы. Вы зараз знаходзіцеся з двух бакоў на адной і той же самай тэрыторыі, і праблема толькі ў тым, што не падабаецца, не глядзіце. Жарт просто распаведзены, гэта супраць волі чалавека расказваецца. Вось. Калі чалавек прыйшоў на канцэрт, і яму не спадабаўся жарт, гэта яго праблема таго, што ён прыйшоў на канцэрт, на якім яму жарт не спадабаўся. Гэта яго праблема. Але калі ты прыходзіш у пакой і пачынаеш расказваць жарты, якія людзям там не падабаюцца, гэта праблема ўжо таго, хто жартуе. Калі цябе прымушаюць глядзець серыялы ад Netflix, гэта тады праблема, і Netflix не павінен табе ўпіхваць гэтай серыялы. Гэта праблема тых, хто табе паказвае. Калі ты сам уключаеш серыял, ён табе не спадабаўся, гэта твая праблема. Вось. Ну не спадабаўся, паглядзі іншы. Вось і ўсё. Не ўсе серыялы павінны табе падабацца. Я не разумею, чаму у людзей праблема з гэтым. Гэта такая простая думка, мне падаецца, базового ўзроўня тыпу 3гадовага. Чаму людзі спрачаюцца пра гэта? Кто-нибудь можа мне патлумачыць, чаму я не разумею гэтага? Чаму я не разумею, чаму людзі бачаць у гэтым праблем? Што яны бачаць неправільныя серыялы, неправільныя жарты. Разумееце, калі праблема ваша, а калі не ваша. Калі вы навязваеце штосьці, гэта вы ствараеце праблему. Калі вы не навязваеце, то калі вам гэта не навязваюць, то гэта не вашая праблема. Тыпу, ну, в сэнсе, проста ідзіце ды паглядзіце што-небудзь іншае. Уф, выказаўся. Не вытрымаў. Давайте паглынем кварц. I can feel the amber. It flows through you. I sure hope so. It makes up at least 20% of what I am, maybe more. But I'm not big on numbers. So that's what you do with the quartz? Hold on, all right? I'm on your side. That side being?
Harlows. Harlows, as in the Resistance? Or as in whatever weird thing they have going on with Heladrin? Both. Can't say we expected to ever see her again. Yeah, no shit. So what's your deal, anyway? You're the Resistance's inside man? Hey, just trying to help. The less quartz going around, the better. I've secured this area. Use the wharf and get out of here. Він бо ж Бетмена нагадує. Так, я зараз давайте сюжетно те, що сказали. Пам'ятаєте, наша Ганна з нейкім чэлам у капелюшы, там, у капюшоне, выбачаюсь, размаўляла. Гэта карацей супраціўленне. Супраціўленне супраць чаго, хрен яго зразумееш. Вось, але гэта тыпу чэл з іх боку. Ты мне распавядзеш нешта, не? Не, нічога не распавядзе. Квестика ён мне не даў, нічога. Ладно. Так. Ён больш Бэтмен нагадвае, асяроддзе больш гатычнае, гэтаму палацу не хапае нью-йоркавасці для павукоў. Ёсць такое трохі. А што, лепш спрашацца пра палітыку? Давайте вось гэтага, я кажу, давайте зробім гэта зручным, каб глядзець для тых, хто знаходзіцца ў Беларусі ў першую чаргу. Так? А то я зараз не вытрымаю, пачну баніць, калі такое пачнецца. Я ўпершыню пачну баніць кагосьці, акрамя ботаў. Хаця бы на тайм-аут адпраўляць, таму што гэта ўжо пераходзіць мяжы. Пагадзіліся, што гульня Смута лайно. Я не ведаю, што там за гульня, і мне не падабаецца гэтая гульня па зусім іншых нагодах. Але гэта моя праблема. Мне ніхто не прымушае гуляць у яе. Вось, і я магу сказаць, што не, я яе гуляць не буду. Это я кантралюю гэта. Я тут, я вырашаю, ці, не толькі як стрімер, а ўвогуле, я кажу, як чалавек, які можа абраць, што я раблю сёння ўвечары. Я маю кантроль над гэтым. Вось, і я магу сказаць, што не, я гэта проста не буду глядзець. Яна мне не патрэбна. І я гэта вырашаю. Можа быць, яна і не херня для кагосьці яна суперважная гульня, там лепшая гульня ў сусвеце. Толькі гэта ўжо не моя праблема. Гэта там няхай для сябе вырашае. Вось, проста я не іду да гэтага чалавека, не кажу яму, што даказваць, што гэта гульня херня. Я яму скажу, што гэта можа быць херня, я ў гэта дакладна гуляць не буду. Гэта не моя гульня далёка. Я нават не збіраюся ў яе гуляць, нават не пажадаю і мяне прымусіць, складана вельмі будзе. Так. Чаму Рэгана зрабіла заўвагу на жарт ВРВ? Можна ж было проста праігнараваць каменты і не разводзіць срач. Жартам, гэта жарт распаведзены аўдыторыі, якая яго не пытала. Гэта, калі ты заходзіш у пакой і кажаш людзям штосьці, што ім можа не спадабацца, трэба разумець, што людзі адкажуць, што ім гэта не спадабаецца. Гэта як вас прымусіць гуляць у Смуту супраць вашай волі. Вось гэта. Адчуваеце розніцу, так? Можна прамаўчаць. Так, калі вы будзеце гуляць у Смуту, вы таксама маеце права маўчаць, чат. Чулі? Разумееце розніцу? Разумееце розніцу, дзе мяжа праходзіць. Рэальна разлаваўся. Я згоден, але гэта павінна працаваць і наадварот. Чамусьці, калі твор не для ўсіх, з няправільным гумарам, напрыклад, звычайна знаходзяцца людзі, якія абавязкова паскаржацца, што твор дрэнны, а аўтар розныя непрыемныя словы. Калі іх не прымушалі... Блін, а чаму мне так чат адстае? Калі чалавека прымусілі твор гэты глядзець, то тады гэта праблема. То бок, і праблема вось гэтага, таго, што яго прымусілі, і тады аўтар мудак. Той, што ён прымусіў яго гэта глядзець. Вось, калі аўтар не прымушаў яго, а ён дзесьці ў інтэрнэце ёсць, людзі, якія каментуюць, могуць каментаваць у інтэрнэце колькі заўгодна, толькі іх ніхто і не прымушаў гэта глядзець. Вось і ўсё. Ніхто не прымушаў іх гэта рабіць. Вось такая справа. Вось яна мяжа. Разумееце? Мяжа прымусу. І гэта розныя рэчы. Гэта прям розныя рэчы. Яна разварочваецца наадварот толькі ў момант, калі хтосьці кагосьці прымушае штосьці атрымліваць. Вось, калі вы прыходзіце гэта самае, не ведаю, у клуб, так, не ведаю, у рэстаран, так, не ведаю, там,
і вы сядзіце, просто адпачываеце, трындзіце, так, і дзесьці глосна там уключаюць фільм і прымушаюць вас глядзець гэты фільм, калі вы прыйшлі паесці. То есть гэта спрэчны момант, таму што вы як бы самі прыйшлі ў гэты рэстаран, каб паесці, а фільм ён як бы дадаткам ідзе, так? Вось гэта спрэчны момант. Тут як бы мы можам абмяркоўваць, дзе знаходзіцца гэтая мяжа і ці з'яўляецца гэта прымусам, так? Таму што я прыйшоў ежу паесць, а не глядзець фільм, так? І я заплаціў за ежу, а не за фільм. Вось, але ў гэтае месца я больш не пайду потым. Таму што якога хрэна. Вось, прыклад такое, тут мы можам тыпу спрачацца. А калі ў інтэрнэце напісалі водгук на фільмах, гэта не значыць, што вы не павінны пакідаць водгукі на фільмы. Пакідайце. Гэта нармальна. Вось, гэта абмеркаванне фільма. То бок вы можаце выказваць сваё меркаванне. Это не праблема. Вы можаце спакойна выказваць меркаванне, просто нагадваю, што гэты фільм вас ніхто не прымушаў глядзець. Вось яна штука. Калі жарцік прыходзіць і расказваюць проста ў кампанію, вось тут вы павінны ацаніць аўдыторыю, якую вы гэта робіце. Вось яна розніца. Я так от паплыў нейкі філасофскі бок меркавання. Разлавалі мяне проста. Я верну цябе на шлях праведны, а падлумач мне, чаму я ў апошні час так часта бачу на розных імідж-бордах малюнкі сексуалізаваных гоблінж. Куль такія матывы, ты ж па гоблінах шарыш. Я не ведаю. Ты дакладна не на мяне не падпісаны, не? Ты ж на мяне падпісаны. Ну вось і ўсё, знайшоў тлумачэнне. Давайте хутенька наганю чат. Я уже просто про сябе прачытаю. Так, я зараз разумею гэтую так, здольнасць зладжваць вуглы. Таксама ёсць такая здольнасць у жартаў згодна. Я не буду дачытваць до конца, я просто прям у чат вы уляцелі прям для мяне. Я так, ну, пра густаўшыну, што ўсё шлак. То, што жарты зладжваюць вуглы. Моц нармалізацыі ёсць такая ў жартах, яна ёсць. Так. Ось, я ўсё, чатка я вас нагнаў. Don't try this stuff at home, kids. Ooh. Я, карацей, ну, тыпу, я меркаванне сваё выказаў, в прынцыпе, я думаю, калі тлумачэнне асабіста не патрэбна. Нармалізацыя цікавая тэма, вось. З ёй ёсць такое, зноў жа мы вольныя, тыпу, казаць пра тое, што, тыпу, падабаецца ці не падабаецца. Вось. Ёсць людзі, якім нармальна нармалізацыя, і яны, ну, нейкіх ненармальных рэчаў. Ім будзе нарм, так? Таму, як бы, з-за таго, што мы ўсе жывем у сусвеце, дзе ёсць, ну, тыпу, людзі з рознымі меркаваннямі, адзіная штука, якой мы можам, як бы, плюс-мінус, скажем так, знайсці common ground, так, па-беларуску, каб гучала вельмі, гэта якраз такі момант таго, што, тыпу, з жартамі ўсё проста. Важна, на якую аўдыторыю вам расказваецца. Вось гэта першая прям ключавая рэч. Я не ведаю, як мне выбрацца. Вельмі незручная лакацыя, мне не падабаецца. Я прыходжу ў штукі і хрен ведае, як абыходзіць кудысьці. Я нават не ведаю, куды я збіраюся ісці. Я зараз настолькі перайшоў гэта ў размовы, што я нават не ўпэўнены. Я тут шукаў... Чел, патрымай мой компас, калі ласка. Вось, я тут шукаў увогуле нейкую штуку карысную. Так, пячатка ў гарнізоне і каля ліфта крышталізаваны гэта самае. А вось ліфт, гэта лічыцца ніжняя яго частка альбо верхняя? Таму што я зараз у верхняй частцы. Можа быць, мне ўніз патрэбна. Так. Дзе ён можа быць? Это крышталізаваны бурштын.
Вітаю. Вітаю, шалений зігзаг. And some acid from New York City. Sounds interesting. But I don't have a coin on me right Є месца, у які ти приходиш посперечатися. Інтернет, наприклад. Не тое, што я хацеў бы рабіць сёння на стріме, насамрэч. Вітаю, Волчара, вітанкі. now. Yeah, I'll get the money. Don't worry. Come on, let's go before they notice we're gone. І гэтымі размовамі закакаў 35 чалавек. Окей. Я... Байт працуе. Гэта было запланавана. Не, насамрэч, не. Что цікавае адбываецца? Ой, давай лепей, блин, я уже... Разлавалі стрімера, карацей. Блин, небачность, ладно. Стелс и стелс. Давайте тут пройдем. I got news. Follow me. I've got amber, swords from the garrison, and some acid from New York City. Sounds interesting. But I don't have a coin on me right now. Can I pay you later? Зараз вони обмірковують. You're not the only one interested, and the others can pay. Та й ну тут Yeah, контрабандою I'll get the money, займаються. don't worry. Come on, let's go before they notice we're gone. Добра. Спадзяюся... Але гэта мне нічога не падказвае, насамрэч. Тое, што іх там кантрабанда, гэта крута, але я шукаю крышталізаваны бурштын тут, у гэтай лакацыі. І метку з... Нейкую там метку яшчэ. Якую дакладна не запомніў. Мяне лёгка разлаваць, насамрэч. Там анекдот быў пра педафілію. Вось і ўсё. Вось пра што была размова. Там і разлавалі. Or something. I'll check it out. І потым пайшла абарона таго, што гэта нарм. Я посмяяўся, я прапусціў одно слово, яно мне не упало мне ў галаву. Вось. Я, можа быць, нават і аўдыторыя такога анекдота. Каб вы разумелі, я аўдыторыя гэтага анекдота. Я разлаваўся ў моманце, калі пачалося гэта, што чалавек павінен смяяцца альбо не смяяцца з жарта, таму што жарт добры. Вось гэта мне не спадабалася. Вось гэты момант я разлаваўся. Таму што не павінны ні нам, ні табе ВРВ Геймінг вырашаць за іншых людзей, падабаецца ім анекдот ці не. Вот. Потому что я так-то жарт я легко воспринял. Вот тут я разловался. Я настолькі заціснуты ў гэтых межах гэтага ўзроўня. Тут літаральна крок улева, крок управа мяне заўважаць. А я нават не ведаю, што я шукаю дзе. Я бы хацеў залезці ў гэты пакой вось насупраць. Давайте, карцей, бурштыном, не заўважнасць. Это жорстка. Я бурштын увесь просаджу тут. Просто потому, что я даследую локацию. Может быть, варта гэта самае. Даследовать локацию и забиться. Ну, типу, просто зразумець, што дзе знаходзіцца, і потым наверсе нешта ёсць. Я магу неяк туды забрацца ўвогуле, потому что я не бачу як. Падаецца, магу вось тут. Так. Вось так і забяруся. Не? Ты, блин. Табе не спадабалася маралізатарства?
Я не пра маральную зараз. Ну, маральнасць просто ёсць проста, я патлумачыў простае правіла. Гэта не звязана з маралью альбо правільнасцю, неправільнасцю. Гэта просто банальнае лагічнае правіла, па якому можна вырашыць, тыпу, ну, яно вырашае канфлікт, таму што канфлікт будзе. Калі абы-дзе расказваеш жарты, яны камусьці могуць не спадабацца. Калі ты расказваеш іх не на тую аўдыторыю, на якую ты разлічваеш, гэта ты памыліўся з аўдыторыяй. Гэта не аўдыторыя вінная ў гэтым, таму што ты прыйшоў да аўдыторыі. Разумееш, так? Вось. Гэта вельмі важная штука. Гэта не маралізатарства, гэта не мараль. Я не кажу, што я не ацэньваю там добры альбо дрэнны жарт. Таму што я кажу, ёсць рэчы, якія могуць пакрыўдзіць гэта самае, любога. Ну, тыпу, любога чалавека можна пакрыўдзіць. Вось. Гэта пытанне не пра то, як пакрыўдзіць нават. Гэта пытанне ў тым, што правільна патрэбна глядзець, якая ў цябе аўдыторыя. Блін, я абышоў па колу і вярнуўся. Кабзда. Мне гэту лакацыю яшчэ даследаваць, каб разабрацца, што здесь тут, што дзе ёсць. Калі ласка, не заўважце. Не заўважце. Ідзіце ў іншы бок. Ён зараз сюды пойдзе? Ён сюды ідзе. Набірай хаця бы мільён падпісантаў. Не, гэта не пра тое ж. Гэта, дарэчы, таксама працуе. Тыпу, кожны там стваральнік там мае сваю аўдыторыю, і калі ты робіш штосьці ў інтэрнэце, я лічу, што ў інтэрнэце чалавек, ну там аўтар, скажем так, калі ты канал сабе стварыў, рабі ты што пажадаеш, калі гэта ў межах закона, так? Там далей уже пытанне ўжо законнасці, так? Рабі што пажадаеш. Як бы твоя аўдыторыя. Вось і ўсё. Ёсць людзі, калі ёсць людзі, які ў гэтым зацікаўлены, няхай глядзяць. Зноў жа, пакуль гэта не парушае закон. Там што тут уже іншае, гэта зусім ужо іншае пытанне, гэта не меркаванне тыпу падабаецца, не падабаецца, так? Вось. І гэта калі ласка, таму што гэта твоя аўдыторыя. Калі твоя аўдыторыя гэта не спадабалася, ты вінаваты як стваральнік. То бок калі ты зрабіў там гэты самы канал на, неважна, мільён чалавек, так? І ты сказаў штосьці, што гэтая аўдыторыя не спадабалася і частка аўдыторыі адвалілася, хто ў гэтым вінны? Аўдыторыя ці чалавек, які гэта зрабіў? Ну, тыпу, разумееце, гэта прыкладна тое ж самае. Трэба разумець, на якую аўдыторыю, што ты кажаш. Вось і ўсё. Гэта адказнасць, якая кладзецца на чалавека, які гэта робіць. Вось. Але, ну, і тут ёсць прамое ўзаемадзеянне. Я казаў наконт таго, што, ну, калі прыходзіш у пакой і расказваеш людзям анекдот, то ты прымушаеш людзей слухаць анекдот, які, ну, тыпу, людзям можа не спадабацца. І гэтым не людзі вінная аўдыторыя, якая тут сабралася, а вінны той, хто, ну, зрабіў жарт. Вось. У той жа момант ёсць неўдалыя творы, якія, ну, тыпу, наше меркаванне, ну, тыпу, нас, як аўдыторыі ў гэты момант, з боку гледжання аўдыторыі, тыпу, не падабаецца. Калі нас не прымушалі яго глядзець, то проста ідзі далей. Тыпу, калі нас прымушалі яго глядзець, блин, што за хрень? Гэта ж лютая хрень. І чаму я нас яшчэ павінна абвінавачваць у тым, што мы яго неправільна паглядзелі, там мы тупыя, там не зразумелі правільна геніяльнасці твора. Вось гэта хрень пачынаецца, ведаеце? Вось схіралі. Калі рэальна не падабаецца штосьці. Вось пра гэта я кажу, таму што нейкі правіла, ну, тыпу, калі правілы пачынаюць працаваць неяк толькі ў адзін бок, гэта дзіўна. То бок, ну, вось моя праблема была, з-за чаго раззлаваўся. Вітаю, Ілія Гродна. Ралеф, я не люблю котов, аўдыторыя мінус 200 фолловераў. Так. Не, ну, тыпу, так. Я буду згодны. Я бы сам пагадзіўся з гэтай аўдыторыяй. Тыпу, нахрена мне такі стрымлер? Усё, до свидос. Я не ведаю, чат, я просто блукаю зараз по колу, я абсолютно не ведаю, дзе я. Я раблю сабе скароты зараз, вот што я раблю.
Зараз спробуємо вирватися, узлізти по димоходу. Оп. There, I'm gonna check on that. Ідемо у димоход. Треба бути собою, аудиторія приходить і сиходить. Жарти про памежныя аспекты маралі з намі назаўжды. Гэта самае, ну, я з табой згодны, калі ты, ну, ты стваральнік. Ты стваральнік, ты ствараеш як жадаеш, будзеш сабою, будзе прасцей. І вось гэтым я згодны. Тыпу, мне абсалютна няма, я, тыпу, жартую колькі заўгодна на сваім канале, так? Вось. Я кажу, чым я быў незадаволены, зноў жа, можа быць, мяне не пачулі, я ўжо паўтарыў гэта, можа, разоў 6. Праблема, калі ты прыходзіш кудысьці і прымушаеш людзей чуць тое, што ім не падабаецца. Ты прыходзіш да гэтых людзей і пачынаеш ім казаць тое, што ім не падабаецца. То ў гэтым павінны. У такіх сітуацыях звычайна б'юць у лыч таму, хто прыйшоў, разумееш? Ну, тыпу, у культурных колах, у якіх я вырас, білі ў лыч за такое. Вось, разумееш, так? Таму што, і гэта было бы правільна, таму што трэба разумець, на якую аўдыторыю, што ты расказваеш. Вось. Блин, не веду, куды мне ісці. Гульня. Так, давайте. Што у нас ёсць? У нас ёсць скарот 59 метраў. Гэта мы яго ўжо адчынілі. Мы праверылі, мне падаецца, ўнізе просто аблазілі ўсё. Я ўжо не ведаю. Рэльеф адвалоўся ад сябе. Жопа гобліна. Так, мы для яе сюды і прыйшлі. Мне кажется, здаецца, кажаш пра ідэолагаў. Яны якраз прыходзяць і кажуць тое, што ніхто не жадае чуць. Абсалютна ненавіджу гэтых людзей. Ненавіджу гэтых людзей. Просто, тыпу, якія вось гэтыя гадзінкі ідэалагічныя, ух. Патрындзіце мне яшчэ, распавядзіце мне, як правільна мне жыць. Так. У чым розніца паміж стыксам і Сантай-Клаусам? Ну, Сантай падарункі з'яўляюцца, са стыксам яны знікаюць. Вось яна розніца. Так, давайте-ка яшчэ раз квест. Я так гляджу на гадзіннік, я апошняе... Я шмат, рэальна, я на гэтую сцяну, зараз шмат часу прям разбіраюся ў гэтага гарнізона. Мне патрэбна камандзірская пячатка, скрасці яе, і чысты бурштын. Таксама каля ліфта. Я каля ліфта, і мы ў гарнізоне. Что за лухта? Ну, блин. А можно забиться зараз? Я ожидаю вернуться до места, откуда я почал, потому что я ожидаю на скорот сходить. Там ближей. Санта-Клаус спускается вниз по комене. Дык гэта і стыкс можа. А, мяне, блин, я не вернусь так просто. Блин. Thought there was something. I'm gonna take a look. What the shit? Отвали. Яны сюды не могуць прайсці. І не павінны мець магчымасць увогуле. Так, так, я ў бяспечнай лакацыі. Yeah, you better stay away. Стыкс не хрысціянін. Я не ведаю. Я ў яго не пытаўся. Мы ў гарнізоне, так, это правільнае месца, так. Просто гэта гіганцкая лакацыя, каб вы разумелі, вось гэта ўсё сцяна, мы прыйшлі вось адсюль знізу, мы на ліфт прабраліся вось сюды наверх. Жесть якая просто. Гіганцкая... А, вось адсюль можна паглядзець, дарэчы. Мы прыйшлі, чат. Вось адтуль, бачце тую вось далёкую лодку вось там унізе. Яна нават адсюль даволі блізка падаецца, але насамрэч дыстанцыя гіганцкая просто. Мы забраліся просто жесть. Это ўсё мы прайшлі. Але як жа, блин, душна.
There it is. Question is, how am I gonna reach that quartz now? Чекайте, как кварц тут? Ну-ка, что за хрень? Ён жа бліжэйшы хрен ведае дзе. Што за лухта? Не, нешта не працуе. Мне ён кажа, ён сказаў, што типу, о, вось он кварц. Але я ж... А, я триггернуў гэта на гэты кварц, які я ўжо забраў. Усё нормально. Не, ўсё ў парадку. Пашукаць царкву, калі Астыкс не перахрэсціцца, тады не хрысціянін. Там інквізіцыя ёсць, і мне падаецца, у нас трошкі праблемы з інквізіцыяй. Мне падаецца... Я толькі не ўпэўнены, што інквізіцыя хрысціянская ці не. Мне падаецца, не. Дзе можа быць пячатка? Ой, ладно. Ой, да чапіся. Бурштин увесь сошел. Мне падаецца, гэтыя ўсе пячаткі і іншая лухта, яны карацей, я чаму знайсці іх не магу? А, вось гульня крашнулася. Ну, карацей, я думаю, удалы момант каб скончыць. Раз яна ўжо крашнулася, то і хрен з ёй. Ладненько, чат, мне уже прям засядзеўся. Мне патрэбна ўжо ісці працаваць, я прям засядзеўся з абмеркаваннямі гэтымі. Перадам вас далей. Гляджу, хто у нас ёсць. А нікога няма. Вось так вось. Добренько, чат. Я ожидаю вам добра адпачыць. Добра вам папрацаваць. У залежнасці ад таго, ці працуеце вы, ці адпачываеце. Сёння у нас серада. Я нагадываю, что розыгрыш ключа на Mio Memories in Orbit будзе разыгрывацца ў пятніцу. Я не ведаю, які у нас стрым будзе, але а 12 па Польшчы, то бок калі мы прыкладна, як звычайна, мы круцім рулетку а 12, вось прыкладна ў той жа момант мы будзем разыгрываць. То бок спачатку разыграем ключик, а потым пакруцім рулетку на наступны тыдзень. Заўтра у нас Диггер, што цікава, Диггер, які 89-го года, не памятаю якога, і на ім было 1000 пунктаў, так што вось такая штука, пагуляемся ў яго. Я не ўпэўнены, што гэта гульня на прям цэлы стрым, калі не, то можа быць мы дэмку якую яшчэ патыркаем, таму што шчыра Диггер, я не ведаю, тыпу, ён, я не памятаю, ці доўгі ён, не доўгі, я гэтага, у гэтым я не ўпэўнены. Вось. Стыкс піва п'е, не ўпэўнены. Хутчэй за ўсё так. Стыкс сядзіць на ўсім, на чым можна сядзець, мне падаецца. Вось такая штука. Так што заўтра Диггер, калі што, можа быць, я сабе падрыхтую пару дэмак, мы яшчэ, можа, дэмкі, якія патыркаем, таму што я не ўпэўнены, што Диггер прям варты цэлага стрыма 3-гадзіннага там з паловай. Калі ў прынцыперсе яшчэ ўсё ёсць пачатак, сярэдзіна і канец, то Диггер, по-моему, не развіваецца ніяк па сутнасці. Вось. Добренько. До побачення. Побачимся.